Добрый день, шановное господарство. Сегодня 9 траўня, и у гэты важный для беларусаў дзень мы проведем наш дзённы стрим разом с Виталем Бабиным, Алина Кошик. Витаем вас. Гэты 2 гадзіны разом с вами обмяркуем все самое важное, что цягам тыдня, а таксама сённяшні дзень адбываецца ў нашай краіне. Прывітанне, шановныя гледачы. У гэтыя хвіліны працягваецца дзяржаўнае святкаванне Дня перамогі на плошчы Перамогі ў Менску. З прамовай ужо выступіў кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко. Ёсць таксама інфармацыя пра тое, што выпусцілі запланаваную колькасць чырвоных і зялёных балонікаў. 4000 балонікаў з геліем. Згадаем, што была петыцыя, каб іх не выпускаць, але ўсё ж такі гэта адбылося. Можна пабачыць на нашым тэлеграм-канале фотаздымкі акурат з гэтай акцыі. Петыцыя, я нагадаю, патрабавалі людзі, каб не пускаць, не марнаваць дзяржаўныя сродкі на гэту акцыю, бо нагадаем, што паводле афіцыйнай інфармацыі 8 000 рублёў было выдаткавана толькі вось на гэту акцыю, на пусканне гэтых чырвоных і зялёных балонікаў у неба. А я дадам толькі, што гэта вельмі не экалагічная акцыя. Вельмі часта эколагі кажуць пра тое, што ўсё ж такі не варта запускаць гэтыя балонікі з геліем, бо потым гэта проста вельмі кароткі момант, а потым досыць шмат смецця, і гэтыя балонікі потым і птушкам неяк замінаюць. Так што, шановнае гаспадарства, не ветэранам, никому, а просто у неба вось столькі грошай пайшло, можете палічыць самі. Таксама яшчэ напярэдадні улады, да і ўвогуле не толькі напярэдадні, а за некалькі дзён да сённяшняга дня пачалі рыхтавацца да Дня перамогі і, канешне, рабіць так званыя інсцэніроўкі відовішныя з сюжэтамі з Другой сусветнай вайны. Вось, да прыкладу, у Бабруйску каманда мясцовых уладаў не прыдумалі нічога лепшага, як напярэдадні Дня перамогі на месцы гібелі десяткаў тысяч людзей вывесіць фашысцкі сцяг. Гаспадарства можна глянуць вось на гэты фотаздымак. На акцыі прысутнічае гэтак званы сцяг, пад якім, уласна, існавала Трэці рэйх, і касцюмаваныя такога кшталту прадстаўленні, канешне, вызываюць шмат пытанняў, таму што ў канцы верасня 41-го года на тэрыторыі Бабруйскай крэпасці фашыстамі быў арганізаваны лагер для ваеннапалонных нумар 131. І тут праз гэты лагер прайшло ажно 158 000 ваеннапалонных, з якіх 14 777 чалавек памерла. Мяне асабіста ўразіла гэта інсцэніроўка спальвання людзей у Докшыцкім раёне. Дакладна так, ну, што, мне здаецца, мне абсалютна недарэчным, жахлівым, прыніжальным, і гэта абсалютна не так, як трэба ўзгадваць гісторыю, як трэба шанаваць гісторыю, бо сапраўды вельмі шмат людзей загінула у Другой сусветнай вайне, вельмі шмат беларусаў, мы павінны пра гэта памятаць, але дакладна не такім чынам. Узгадала дзень перамогі і абраная лідарка Светлана Ціхановская, якая звярнулася з адмысловым зваротам для белорусов и пожадала новой перамоги. 9 мая 1945 года нацистская Германия капитулировала, завершив свое участие в войне. И День Победы – это праздник в честь ее окончания. Но это праздник со слезами на глазах. Ведь война стала огромной трагедией для всего мира, и особенно для Беларуси. Мы все с детства помним, что за 4 года войны погиб каждый 3-й житель нашей страны. И это не праздник про «можем повторить», это история про «никогда вновь». Сейчас мы слишком хорошо знаем, как жили белорусы во время войны, как оккупационная администрация всюду развешивала свою символику, как нацисты арестовывали на улицах мирных жителей без каких-либо причин, как они сажали людей в тюрьму без суда и следствия, как ложь, насилие, беззаконие стали главной идеологией на захваченной территории нашей Родины. И мы хорошо знаем, что люди не должны умирать
и жертвовать своими жизнями ради чьих-то амбиций. Что каждая война и каждое насилие ужасно в любом своем проявлении. Но почти 80 лет спустя мы видим, что не все вынесли этот урок. Есть те, кто манипулирует исторической трагедией целого народа, чтобы очернить нынешних борцов за независимость. Есть те, кто использует в пропаганде героев, которые сражались за нашу победу 76 лет назад, но никак не помогает им. Есть те, кто готов потратить почти 1 000 000 рублей на салюты и концерты, но ничего не подарит ветеранам к их празднику. Я знаю, что белорусы, как и всегда, не бросят людей в беде. Я знаю, что вы выйдете из дома, почтите память тех, кого с нами уже нет. Навестите стариков, поздравите и поблагодарите их, обязательно соблюдая дистанцию и надевая маски. Они будут рады любому вниманию. Расспросите их о войне, выслушайте и передайте другим то, что они скажут. Ведь если бы их голоса действительно слышали все эти годы, разве узнали бы их внуки, как ранят осколки светошумовых гранат и какими пытками выбивают признания из невиновных? Поэтому 9 мая – очень важная памятная дата. И я хочу разделить с вами эту память и желаю, чтобы и наш общий День Победы пришел как можно скорее. Шановне господарство, сапраўды так багата беларусаў чакаюць новага дня перамогі над лукашызмам. Дарэчы, кажуць, і сёння з'явілася такая вось фразеологізм «перамаглі фашызм, пераможам лукашызм». Багата лістовак і ў сацыяльных сетках з'явілася наконт таго, што параўноўваюць то, што цяпер адбываецца ў сённяшняй Беларусі з тым, што адбывалася ў гады Другой сусветнай вайны. Пра гэта мы будзем размаўляць сёння падчас нашага стрыму з нашымі гасцямі, але не толькі будзем вам паказваць таксама тое, што адбываецца ў Беларусі. Зараз вось вы бачыце на сваіх экранах фрагмент уладнага святкавання Дня перамогі з савецкімі сцягамі, з чырвонымі, зялёнымі сцягамі, з георгіўскімі стужкамі, а таксама з партрэтамі Сталіна. Господарства, ну і ось бачым таксама трыкалоры, і от георгіўскі сцяг на гэтых кадрах, якія вы бачыце з сваіх экранаў манітораў, і як прыклад таго, што акупацыйныя ўлады Александра Лукашенко працягваюць фактычна пераслед усіх, кого толькі можна. На ваших кадрах господарства акурат такі горад Віцебск, бессмяротны полк, вось акцыя ўсё ж такі адбылася, нягледзячы на тое, што ў прынцыпе улады адмовілі першапачаткова у Менску о правядзенні гэтай акцыі, вось якая традыцыйна набыла размах падчас святкавання Дня перамогі ў Расіі. Ну і кароткая інфармацыя яшчэ, калі дазволіце, господарство, вам зачытаць пра Бабруйск. Тут сёння о 9:30 раніцы міліцыянты прыйшлі да журналіста Владимира Рэпіка. Мужчыну забралі ў Ічу да суда і абвінавачваюць паводле 19-го артыкулу адміністрацыйнага кодексу прапаганда ці публічны распаўсюд нацысцкай сімволікі. А падставай господарства стаўся відэаролік працягласцю ўсяго ў 1 секунду у сацыяльнай сетцы журналіста. На відэа два мужчыны, адзін з іх б'е ў твар таго, у якога на рукаве свастыка. Владимир кажа, што наадварот гэтым відэа хацеў паказаць, што ён супраць нацызму. І, шановне господарство, міністр замежных справаў Нямецчыны Гайка Мас заявіў, што Нямецчына і Еўрапейскі звяз заўжды будуць падтрымліваць імкненнем беларусаў да свабоды і дэмакраты. То бок мы бачым, што сучасная Нямецчына таксама выступае супраць праяваў пагвалцэння правоў чалавека. Тым часам пераносімся, шановне господарство, на Віцебшчыну, дзе пабываў наш журналіст і паразмаўляў з Марыяй Варапаевай, якая вось у часы Другой сусветнай вайны была зусім маленькай дзяўчынкай, мела каля 7 гадоў. Як яна памятае то, што адбывалася тады, вось як выглядала вайна вачыма дзіцяці. Давайте паглядзім разам.
Папу моего оставили, он работал на железной дороге, его оставила, страна наша оставила для того, как он, может, какие сведения передавал. А после войны тату сразу забрали за шиворот и отправили в Воркуту. У Воркуте папа помер бы, как бы не умел шить. Але он умел шить, то это его спасло у Воркуте. Потом разобрались у всем гэтым, реабилитировали. Мне запомнилось больше за все, как расстреливали евреев. Як вели их на расстрел, як расстреливали, и як 2 дни дуже крепко тряслась могилка, у которых были живые и мертвые люди. Расстреливали немцы, не немцы, а наши. И шли партизаны на железную дорогу. Подрывали там железную дорогу партизаны, вот это, что я вам рассказываю. И шли, и назад и шли, и тянули с собой раненого самого партизана. Привели его в хату, а сзаду за ими немцы с собаком. И мама, вот я теперь помню, штось взяла у шкафчику и побегла на двор. Я потом у мамы пыталась: мама, что ты робила на дворе? А она кажет, что я робила? Я взяла с дому табак и посыпала полностью от хаты до сажалки. Там была недалеко сажалка от хаты. До сажалки посыпала табаку. Собака пришла до сажалки, там брахала гвалточку, кричала, но у хату не пошла. А мама этого солдата под полом было 2 досочки поднимались, кинула солдата туда, утолкнула. Это страшно теперь вспоминать, вот это тоже было страшно. И посадила моего, половичок положила, там диваны кисти, и посадила моего братика на то место, где был этот партизан. На стол поставила бутылку водки, самогонки, тогда же самогонка была. И они пришли в хату. О, шнапс, шнапс, как теперь помню слова эти шнапс. Шнапс, шнапс, о, матка, гуд, гуд, гуд. Сало нажарила, накормила их, и пошли они. Что бы вы хотели сказать тем людям, которые войны не ведают? Как бы они не ведали войны, как бы они жили мирно, дружно, не обострались. Это я хочу сказать. Сапраўды, жаданне міру, яно вельмі важна, яно адгукаецца, я думаю, што ва ўсіх беларускіх сэрцах. Правда, Віталій, і таксама доказам гэтага з'яўляецца тое, што шмат беларусаў выйшлі сёння са сваіх дамоў з сімволікай ці без сімволікай паказаць, што яны супраць таго, супраць нацызма. Шановне спадарства, з нами ўжо цяпер на сувязі таксама Віталь Цыганкоў. Акурат я зараз звярталася да майго сувядоўца. Вось зараз маю такую даволі рэдкую сітуацыю. Паміж 2 Віталёў знаходжуся. Хацела толькі яшчэ дадаць, што маем сёння першае затрыманне. Верагодней за ўсё, што затрымлена заклічуць Анна Апановіч. Прыкладна гадзіну назад яна апублікавала сторыс з плошчы Пераменаў, куды прыйшла з адной кветкай, адной ружай, якой хацела ушанаваць памяць забітага Рамана Бандарэнкі з чырвона-белымі стужкамі на гэтай кветачцы. Вось, яе пачалі здымаць, і ўжо цяпер мы ведаем, што хутчэй за ўсё гэтую дзяўчыну затрымалі. Віталь, прывітанне. Ўсё ж такі вось дабраліся бы да нашай размовы. І першае пытанне, которое хацелось бы вам задаць, звязанае з тым, што сёння менавіта Лукашенко падпісаў дэкрэт аб перадачы сваёй улады на выпадак ягонай смерці альбо ягонага забойства. Ці ёсць тут нейкі сімвалізм, што менавіта гэты дэкрэт быў падпісаны сёння, ці проста так даты супалі? Ну, канешне, Лукашенко наўмысна падпісаў гэты дэкрэт 9 траўня, але не ведаю, на які сімвалізм ён разлічваў, бо ўжо гумарысты дасціпна якраз назвалі гэта дэкрэтам аб капітуляцыі, падпісаннем поўнай безагаворачнай капітуляцыі. У гэтым сэнсе, канешне, ён выбраў дзень дастаткова сапраўды адпаведны
той ідэі, якую вось гэтыя каментатары укладаюць. Ну і сапраўды ўжо занадта, што называецца, паўза зацягнулася, як кажуць у тэатральным асяроддзі. Цягні паўзу ўжо да магчымага, і Лукашенко так даўно ўжо аб'явіў пра гэты гістарычны дэкрэт, і людзі доўга гадалі, потым все-таки аб'явіў уже пра то, які змест будзе гэтага дэкрэта, і вось цяпер жа ён падпісаў. Ні для каго это уже не стало ні сенсацыяй, ні нават невялікай тэмай, хаця, канешне, то, што падпісаў менавіта 9 мая, хацеў нават у такі дзень прыдаць нейкую, не ведаю, сакральнасці, што гэтаму дэкрэту, але, як мне здаецца, атрымалася менавіта выбар такой даты дастаткова, скажем, безглузда, скажем, мягка. Сёння ён, канешне, казаў пра тое, што ягоныя праціўнікі папракаюць улады Беларусі ў мілітарызме, аднак кажа пра іх як пра паслядоўнікаў акупантаў і іх паслугачоў. Я зацытую: «Падаплёка іх відавочная. Марачы аб глобальным панаванні, сучасныя неакаланісты наўмысна сеюць нацыянальную варожасць, плодзяць крывавыя канфлікты на планеце і зноў спрабуюць апрануць моладзь у карычневую уніформу». Ад каго і чаго перасцерагае Лукашенко беларусаў, і ці гэтая тэза ўвогуле камусьці зразумелая? Мне, напрыклад, не зусім да канца. Да, часам трэба на сваёй аўдыторыі, Лукашенко кажа так, каб разумелі нават не канкрэтныя там словы і тэзісы, а разумелі проста нейкі пасыл, проста нейкі намёкі, як ён кажа: вы ж ведаеце, пра каго я гавару. І сам не гаворыць пра каго. Но калісьці ён не баяўся быць больш канкрэтным. Памятаеце, у сярэдзіне, хутчэй у канцы 90-х, этот монстр НАТО падбіраецца да нашых межаў. Вось. А теперь последователи оккупантов и их приспешников. Вот тая цитата, про якую вы привели, так гучала: упрекаюць нас в мілітарызме. Гэта, канешне, працяг ягоных слоў, калі ён рэагаваў на тое, што у Германії суды прынялі да разгляду справу аб злачынствах супраць чалавечнасці, якія ажыццяўляе беларускі рэжым. І вось Лукашенко на гэта адрэагаваў, што непаследоўнікі фашыстаў, маўляў, будуць нас вучыць. Маючы на ўвазе вось такіх немцаў. Але я не думаю, дарэчы, што сярод нават, скажем, беларусаў самых розных перакананняў можна распаліць вот нейкія такія антынемецкія настроі, паколькі социологічныя пытанні фактычна дзесяцігоддзямі паказваюць, што сярод самых, скажем, паважаных беларусаў немцы на першым месцы. І в гэтым сэнсе беларусы любяць такі нямецкі парадак, нямецкую грунтоўнасць. Вось давно ўжо не ўспрымаюць немцаў як фашыстаў кіно, а рэальныя немцы, яны жывуць у сённяшняй рэспублікі Нямецчына. Так што у гэтым сэнсе Лукашенко і таму і не гаворыць, там слых не называе нават слова Германія, там, але только намекая на неких их нехороших. Плюс, конечно, коли намек на империализм, то это намек на США, якая вот хочет подпорядковать себе всю планету. Так само это з вусного советского пропагандистка лекция в этом знании, в товаристве знания, яким Лукашенко был лектором товариства знания, тады гэта было б нормально гучало про американский империализм. А зараз, в 2021 годзе, гэта хутчэй камічна. Спадар Віталія, як вось вы асабіста ставіцеся да гэтага свята альбо Дня памяці, Дня перамогі над фашызмам? Тут пытанне такое адназначнае. Фактычна ёсць такі, зараз, калі все-таки знайсці некую тут дыскусійнасць, то два варыянта. Варыянт сённяшняй пуцінскай Расіі можем повторить, і варыянт, скажем, многих людей, якія больш ставяцца да гэта менавіта для памяці, то, што называецца «ніколі зноў». Так вось, мне, безумоўна, здаецца, што любое святкаванне перамогі ў вайне павінна ісці хутчэй пад гэтымі лозунгамі, скажем, пад гэтай ідэяй, што урокі вайны трэба памятаць, каб яна ніколі не паўтарылась, каб ніколі не паўтарылись тыя таталітарныя сістэмы, якія прывялі да развязання гэтай другой сусветнай вайны, дзеянні якіх прывялі пры тым таталітарныя сістэмы з двух бакоў, вельмі паспрыялі таму, каб гэта вайна пачалася. Менавіта такія урокі трэба, так сказать, улічваць. Мне, як у большасці беларусаў, дзе ваявалі ў партызанах і на фронте. Вось зараз новыя ёсць інтэрнэт-сайты, дзе
літаральна недавно знайшоў новыя сведчанні там про узнагароджанне, то што сам не ведаў, вось буду удакладняць у сваіх больш старэйшых сваякоў, што яны пра гэта ведаюць. Так што у дадзеным выпадку менавіта вот гэтае, ну, то, што было далёка яшчэ людзям, якія жылі, якія прайшлі вайну, якія расказвалі в сямейным коле сваім там дзецям, внукам нейкія страшныя рэчы пра вайну, вот ім далёка была эта вся такая, ну, вось аркестры, все гэта, ну, занадта такое гераічнае праслаўленне. Яны менавіта ўспрымалі гэта як дзень гора, дзень успамінаў пра памерлых, пра загіблых. Учора, 8 траўня, акурат мінуў год з пачатку выбарчай кампаніі, і калі на пачатку гэтай выбарчай кампаніі Лукашенко досыць сябе упэўнена адчуваў, то, канешне ж, пасля выбараў, і гэта адчуваецца і сёння, усё больш гэтыя ноткі страху, ноткі неўпэўненасці гучаць. І, канешне ж, Лукашенко, напэўна, ў нейкім сэнсе разумее, што большасць беларусаў яго не падтрымліваюць, і таму аб'яўляе год народнага адзінства, і сёння кажа наступнае, чтобы сохранить Беларусь, ее суверенитет и независимость, белорусам нужно еще больше сплотиться. Я понимаю, после тех событий, которые прошли в прошлом году, и того, что нам обещают в этом году, мы несколько, откровенно говоря, перенапрягли наше общество. То бок, наколькі я разумею, Віталь, Лукашенко сам разумее, што гэтыя падзеі моцна паўплывалі на далейшы ход гісторыі, і цяпер ён як бы спрабуе вярнуць вось гэты статус-кво, папярэдні статус да выбарчай кампаніі, ці як? Ну, хутчэй, статус-кво ўжо ён сам разумее, што не вярнуць, і нават не спрабуе, спрабуе якраз утрымацца на тым, што ёсць. Вот вы вельмі, ну, характэрна адзначылі, што калі яны сцвярджаюць, што ўжо ніякіх вялікіх пратэстаў няма, што там перамаглі, то чаму ўвесь час гэты, пачынаючы з зімы, ўвесь час гэтыя прагаворкі, агаворкі, што нам яшчэ рыхтуецца, што яшчэ будзе нелёгка, то бок яны разумеюць, што сапраўды будзе нелёгка, калі большасць грамадства іх адхіліла, калі большасць грамадства гэту ўладу не падтрымлівае, ад не падтрымлівае да актыўна ненавідзець, да актыўна збіраецца з ёй змагацца. Вот такі, я б сказаў, баланс, такі ланжыр. І разумеючы гэта, вось таму увесь час і чуем гэтыя выказванні. І, ну, адзіны шлях, які цяперашняя ўлада нелегітымная абрала для того, каб з гэтымі настроямі грамадскімі змагацца, гэта в адрозненне ад таго, што яны назвалі год адзінства, наадварот. Гэта далейшае раз'яднанне, гэта далейшае, ну, рэпрэсіі, тэрор супраць тых, хто хоць у чым-небудзь праяўляе сваю апазіцыйнасць. Тэрор, конечно, это дзеля того, каб навязаць грамадству адчуванне страху, бо толькі калі адчуванне страху, то грамадства будзе нездольнае на нейкія актыўныя дзеянні. І, в прынцыпе-то, был другі варыянт, ну, вот менавіта ісці на нейкія, ну, калі не саступкі, то на нейкі дыялог, на нейкія перамовы. Ну, а гэты варыянт свой час, там, яшчэ ў жніўні-верасні быў адхілены, і спачатку баяліся, але потым набірала вось сілу гэты каток рэпрэсіяў. Ён працягваецца, паколькі, ну, вось, бачуць яны толькі такі. Ну, але, ну, і вся гісторыя, і сама логіка сведчыць, што гэта варыянт тупіковы, паколькі, ну, грамадства, якое цябе не ўспрымае, можа на нейкі час сабрацца сіламі, прыглушыцца проста, на нейкі час можа взяць паузу, але ж любоў, скажем, ці хаця бы нейкі нейтральнасць ужо не вернеш. І самае галоўнае, што, магчыма, сапраўды ўсё больш людзей у ўладзе гэта разумеюць, што немагчыма ўжо, ну, вернуць гэтую самую хаця б нейтральнасць альбо прыхільнасць беларускага грамадства. Спадар Віталь, вось, напрыклад, Павел Латушка заклікаў да таго, каб беларусы ўсё ж такі не пабаяліся, і ў гэты дзень, які з'яўляецца дзяржаўным святам, у Беларусі выйшлі на вуліцы, маўляў, ну, такі дзень улады не будуць затрымліваць, хоць ужо зараз мы бачым сведчанне таго, што ўсё ж такі кропкавыя затрыманні яны ёсць. Вось, гэты дзень Х, ці ўжо зараз нейкую рысу можам падвесці, штосьці атрымалася, не атрымалася, і агулам, наколькі этычна заклікаць да выхаду людзей на вуліцы, будучы самімі за мяжой, бо такіх шмат закідаў мы бачым да апазіцыйных палітыкаў. Ну, зараз 13:30, умоўно скажем, напэўна, рано падводзіць яшчэ вынікі дня, але, ну, можна спрагназаваць, што ўсё-таки канечная частка людзей адгукнецца, но я думаю, гэта не будзе такім
масавым, паколькі ну нават сапраўды наконт гэтага закліка Латушка ці іншых палітыкаў ёсць розныя меркаванні. Там умоўна скажем, іншы палітык таксама в эміграцыі Зенон Пазняк радыкальна выказался супраць таго, каб людзі 9 траўня выходзілі і каб яны былі затрыманыя. Ну, в прынцыпе, ідэя Латушка таксама разумею паказаць, вот людзі выйдуць такі святы дзень 9 траўня, афіцыйнае свята, а іх будуць затрымваць, паказаць, якая гэта ўлада ну, на самой справе бесчалавечая, там, ці паказаць, што ўлада схільная да фашызму, ну, гэта ўжо і даказваць не трэба па шчырасці. Гэта і так уже многія разумеюць, зараз якраз палітолагі нават на паліталагічным узроўні разважаюць пра тое, наколькі ну, адпавядае цяперашні рэжым менавіта класічным вось структуры, класічным ну, всім характарыстыкам фашызму, і прыходзіць да высновы, што да, адпавядае, калі не браць там не абавязкова нацыянал-сацыялізм Нямецчыны, а, напрыклад, там фашызм самы першасны в Італіі, то там увогуле падабенства вельмі блізкае. Так што ёсць розныя меркаванні наконт таго, ці трэба сёння выходзіць, і заўсёды так было за апошнія, скажем, 9 месяцаў Беларусі, што заўсёды былі самыя розныя. Я не думаю, што сёння будуць ну, нейкія такія масавыя пратэсты, але ясна, што будуць затрыманні, людзі будуць затрымаць тых людзей, які хоць нейкім чынам абазначае сябе як не чырвона-зелёны, будуць затрымаць за любыя там шкарпэткі, за любую там маску в бел-чырвона-белых колерах. І гэта можна прадказаць. Не думаю, што ўладам што-небудзь перашкодзіць. Любы дзень у іх не адрозніваецца, яны 9 траўня будуць затрымваць. Так што ну, я в этом сэнсе магу прызнаць, што дастаткова ну, скептычна стаўлюся да гэтага закліка. І не тое ж таму, што сапраўды ён за межы, но паколькі часам трэба заклікі за межы, бо людзі ўнутры Беларусі не могуць да этого заклікаць, бо яны адразу будуць затрыманыя. Вось. Так што это нармальна, трэба ўспрымаць, што заклікі часам ідуць за межы. Але в тым сэнсе, што ну, часам як людзі не маглі спрагназаваць, чаму столькі многіх беларусаў выйшла ў жніўні на пратэсты, а все палітычныя глядальнікі больше сказалі, што нічого асаблівага пасля выбараў не будзе. Так што мы заўсёды павінны это памятаць. Але в дадзеным выпадку было ў людзей стымул, было ў людзей абурэнне, было ў людзей канкрэтная нагода, вынікі выбараў аб'яўленыя. Вот такога нейкага канкрэтнага яркага стымула сёння 9 траўня няма. Таму, ну, паўтаруся, рызыкну прагназаваць, што нейкіх вялікіх такіх выступаў не будзе, але затрыманні будуць. Дзякуй вялікі за гэтую размову і за той аналіз, які сёння праводзім у гэты все ж такі святочны дзень. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, быў з намі на відэасувязі. Но мы працягваем выданне і, канешне, зазіраем у іншыя гарады. Мы ўжо паказвалі вам відэа з Віцебску, дзе атмасфера з плакатамі Сталіна, з георгіўскім сцягам, з чырвонымі савецкімі сцягамі. Ідзе таксама акцыя, падобна на акцыю, якія праходзяць у Расіі, «Бессмяротны полк». У нас таксама ад Аліны ёсць яшчэ адна інфармацыя. З'явілася інфармацыя, якая ўжо разляцелася літаральна па тэлеграм-каналах, па тое, што я бацькам плацяць па 30 рублёў за выхад на мерапрыемства. Маўляў, боты даслалі такое відэо з Ліды, дзе верагодна разлічваюцца з так званымі патрыётамі. І гэта адбывалася вось проста так побач з курганам славы. То бок адпрацавалі мерапрыемства, атрымалі свае 30 рублёў. І так гэта выглядае. Гэта акурат тое, у чым вельмі часта ўлада абвінавачвалі апазіцыйных людзей, якія падтрымліваюць, скажам, апазіцыйныя сілы, што, маўляў, яны плацяць за мітынгі, але доказаў вось не было. Тут акурат ёсць доказы, ёсць відэа. Можаце паглядзець у тэлеграм-канале. Сёння спадарства мы ўзгадваем не толькі ветэранаў, якіх ужо не так шмат і засталося. Усяго 3337 ветэранаў. Гэта паводле дадзеных на 1 красавіка, у тым ліку 1877 удзельнікаў ды інвалідаў вайны і 1057 з іх узнагароджаных працаўнікоў тылу, 317 блакаднікаў Ленінграду. Яшчэ год таму, у 2020 годзе, на гэтую ж дату было зарэгістравана амаль на 1500 больш ветэранаў, чымся маем сёння. Ну, сапраўды, я думаю, што гэты лічбы, напэўна, будуць скарачацца імгненна. Вельмі мала засталося сапраўды ветэранаў, якія
ваявалі, якія памятаюць, як выглядала вайна, не тыл, а менавіта вайна. І, напэўна, ўскалынула беларусаў тое, што беларускія ветэраны не меліся не атрымаць як бы грашовай прэміі, кампенсацыі, такога невялікага падарунка, удзячнасці за тое, што яны зрабілі ў свае часы. Але вось пасля таго, як Байсол пачаў збіраць грошы менавіта для ветэранаў, Александр Лукашенко сказаў, што, маўляў, сапраўдныя ветэраны у бела-чырвона-белых грошай не возьмуць. Ну і тут, натуральна, у аўральным літаральна тэмпе пачалі шукаць грошы і прывозіць падарункі ветэранаў, падарункі, а таксама пэўныя грошы. Пераводзілі на картачку. Так, усяго, падаецца, выдаткавалі на гэту акцыю 65 мільёнаў рублёў. І разам з тым спадарства, канешне, калі мы ўзгадваем ветэранаў, мы не можам не ўзгадваць дзяцей той вайны. І вось адна з іх, Каліса Памазанова, нарадзілася яшчэ да вайны ў 1938 годзе у раёне Ржева. Менавіта там, пад Ржевам, фактычна можна паставіць помнік бездарнасці, бездапаможнасці, злачыннай дурноты савецкіх военачальнікаў. Менавіта ў Ржэўскім котле былі знішчаныя сотні тысяч салдат, страты войска былі бессэнсоўнымі. Нават немцы казалі пра тое, што гэта не выглядала як ваенныя дзеянні, бо там фактычна кідалі жывыя целы ў мясарубку. І вось уся зямля была пакрыта целамі забітых гэтых жаўнераў, гэтых салдат. Каліса Міхайлаўна кажа, што дзіцячая памяць ейная тады зафіксавала гэтыя моманты, гэтыя страшныя эпізоды вайны. І давайте ўжо зараз паслухаем ейныя ўспаміны. На этих полянах мы видели бугорки, не бугорки, а просто какой-то вот, понимаете, там такая зеленая трава. И мы однажды подходим с двоюродной сестрой, это полдень коров был, они все лежали, мы просто пошли походить. Господи, сапог торчит солдатский с этого пласта. Мы позвали ребят, они ковырнули. Лежат два солдатика в шинелях, в сапогах, а дотронешься уже шинели, сапоги рассыпаются. Ну, потом видно там, мы уже ходили, убирали, уже все. Ну, в 1953 году был же приказ Сталина, что одиночные могилы все убирать. Но там одиночных не было. Я не могу без этого вспоминать. Там могилок не было. Им некогда было копать, чтобы своих друзей похоронить. Там пласт поднимут на пару человек, и этим пластами прикрывали. Ну, короче говоря... Что там, кости? Потом, да, конечно, уже черепа, это все видно молодые ребята, потому что такие, вот такое видно, что молодые были. Ну, конечно, молодежи много, что там говорить. И так вот это мое, прошли там 2 года, этих 2 лета. Потом я уже не стала ездить редко, я в Минск перебралась. Но когда еду через Ржев, и именно проезжаем эту полосу, где я ходила железную дорогу, переходили, где этот лес, и когда показали вот это вот поляны эти, где мы пасли коров, и я как представила, сколько же их там. Вы знаете, у меня сердце заходилось, я не могла. Я не могла на это, вот, я и памятника этого не видела, который поставили солдатикам. Потом вторично показывали, я только рассмотрела, и со слезами тоже. Настолько было это жалко так. Такие бои шли, чтоб зарево за 75 километров видать, как горит город. Шумлівая гісторыя сведкаў вайны. І, канешне, мы будзем збіраць і паказваць гэтыя ўспаміны для вас, шаноўныя гледачы. Ужо зараз з намі на сувязі доктар гістарычных навук Александр Смалянчук. Вітаем вас. Добрый день. Спадар Алесь, Дзень перамогі заўсёды гадамі фактычна убівалася беларусам у тым ліку са школьных гадоў, што гэта святы дзень перамогі над фашызмам. Аднак сёння мы ўжо кажам у тым ліку пра тое, што гэта фактычна тая вайна, у якой адзін таталітарны рэжым перамог іншы таталітарны рэжым. Аднак усё ж такі перамагаў народ. Ці сапраўды мы так вось, як сёння мы мусім успрымаць гэтае свята? Для мяне гэта, вот, ну, парафразуя то, што калісьці пісаў і казаў Васіль Быкаў, скрадзеная перамога. Перамога, якую скрадзеная фактычна.
Шановне господарство, мы уже вяртаемся. Или можно сказать, ну, что война мае пераможца, это народ. Это народы Советского Союза, народы Европы, народы света, якія змагаліся супраць нацизму ў тыя часы. Ну, але вось у нашым рэгіёне фактычна гэта перамога была скрадзена, і сёння мы бачым, што яе фактычна выкарыстоўваюць не дзеля таго, каб не дапусціць паўтарэння нічога падобнага. А менавіта ў гэтым, я лічу, можа быць сэнс свята перамогі, а толькі дзеля таго, каб паказаць, што мы можам паўтарыць зноў, што мы вось гатовы, што вайна для нас з'яўляецца эфектыўным сродкам вырашэння нейкіх палітычных праблемаў. То есть я так успрымаю, напрыклад, то, што адбываецца уже шмат гадоў у Беларусі і ў Расіі. Спадару Алесь, зараз улады Беларусі вельмі часта пачалі звяртацца да гісторыі Другой сусветнай вайны, гісторыі Вялікай Айчыннай вайны, спрабуючы яе перапісаць, падмяць пад сябе, вось пад іхныя патрэбы, у тым ліку тое, што ёсць сігналы пра тое, што чырвона-белы сцяг маюць зрабіць вось менавіта сімвалам калабарацыі, сімвалам акупацыі і такім чынам яго дыскрэдытаваць. Вось што вы заўважаеце і з чым можаце палемізаваць? Вось давайце раскажам нашым гледачам. Ну, я даследчык вайны, так скажу, вот дзякуючы маім экспедыцыям па вуснай гісторыі. Уже шмат гадоў займаюся гэтым, і між іншым была такая працяглая вельмі некалькі гадоў экспедыцыя на 20-е стагоддзе памяці Беларусі. Звычайна ў размовах, у ўспамінах людзей, якія перажылі гэтае доўгае 20-е стагоддзе, галоўная падзея жыцця і гісторыі, і біяграфіі — гэта была вайна. Это была вайна, і вайна гэта заўсёды ўспрымалася як боль. Практычна не было сярод маіх суразмоўцаў, гэта пераважна былі жыхары беларускіх вёсак 20-го, 30-го гадоў нараджэння, людзей, якія, ведаеце, казалі пра вайну і згадвалі пра яе вось у такім пераможным аспекце. Вось беларусы папросту не заўважылі гэтай перамогі, у меня такое засталося ўражанне. То есть адчулі, што так, вайна скончылася, але з некай такой радасці, што мы перамаглі, не было, таму што потым працягваецца сталінскі рэжым, у заходняй Беларусі калектывізацыя, рэпрэсіі, іншыя справы. Ось. І для мяне вельмі важна, разумееце, так спрабуючы зразумець, што людзі хочуць сказаць сваімі аповедамі, так, у пэўным сэнсе, якое пасланне ў гэтых успамінах людзей, бо там не было наогул ненавісці ні такога. Нават згадваючы пра нейкія такія страшныя рэчы, якія выраблялі там акупанты, карнікі ці нават партызаны, былі розныя партызаны. Не было ўжо ненавісці, было некае такое агульнае вывачэнне. Але самае галоўнае, гэта, канешне, гучала ва ўсіх, то есть стаяла на другім плане ўсіх успамінах, што нельга дапускаць вайны ні ў якім выпадку, што вайна не можа быць ніякім сродкам вырашэння праблем, што гэта недапушчальна. Гэта такое галоўнае пасланне, якое, мне здаецца, захоўваецца ва ўспамінах людзей. Дакументы, можа, гавораць пра нешта іншае, уже залежыць ад таго, што гісторыкі як там вывучаюць. Але я, напрыклад, перакананы, што ўсё і праўда пра гісторыю Другой сусветнай вайны ў Беларусі мы да гэтага часу не ведаем, на жаль. І, на жаль, сёння, каб сказаць гэтую праўду, трэба ісці насуперак дамінуючай гістарычнай палітыцы ў нашай краіне. Спадар Алесь, вось калі казаць увогуле пра такія вялізныя, цяжкія выпрабаванні для беларусаў, канешне, мы ўзгадваем годы акупацыі Беларусі, мы ўзгадваем сталінізм, мы ўзгадваем чарнобыльскую катастрофу, аднак у 21 стагоддзі фактычна ўжо пасля здабыцця незалежнасці Беларусі мы зноў сталкнуліся з вялізным выпрабаваннем для ўсіх беларусаў. Это вось фактычна тыя падзеі, пра якія мы ўжо кажам роўна год, прэзідэнцкія выбары 2020 года, гэты гвалт з боку сілавікоў, фактычна агулам лукашызм, так, у ягоным сённяшнім праяўленні. Ці можам мы казаць, што вось гэтыя 4 вялізныя трагедыі так ці інакш ужо трапяць у гісторыю, ці іх увогуле нельга ніякім чынам параўноўваць? Ну, залежыць, колькі працягнецца тое, што адбываецца сёння ў Беларусі. Я так спадзяюся, што ўсё ж такі гэта не працягнецца на тыя гады, як была, напрыклад, нямецкая акупацыя. Хоць, ведаеце, нейкія паралелі з акупацыяй сёння абсалютна відавочныя, кідаецца ў вочы тым, што адбываецца сёння ў адносінах да грамадскай супольнасці і так далей.
Тут я ще пригадав просто эту ситуацию с червоно-белым стягом, с национальным символом Беларуси, историчным символом Беларуси, спробу притягнуть и не показать, что нібито там німецкія акупанты і здраднікі карысталіся ім, але вот ведаеце, праца з гістарычнымі дакументамі моя і моих калегаў показвае, што беларуская сімволіка, нацыянальная сімволіка выкарыстоўвалася насуперак волі німецкіх акупантаў. Яны не давалі на гэта ніколі згоды, просто беларусы імкнуліся, беларусы, якія ў пэўных палітычных мэтах пайшлі на супрацу з Трэцім рэйхам і імкнуліся просто паказаць сваю самастойнасць тым самым. Вось. А гаворачы пра гэтыя велізарныя такія вось трагічныя падзеі беларускай гісторыі, я яшчэ раз скажу, што я спадзяюся, што гэта не зацягнецца і ўрэшце рэшт падзеі мінулага года будуць праз нейкі час успрымацца проста як пачатак новай перамогі і шлях да новай дэмакратычнай Беларусі. Спадару Алеся, давайте все ж таки узгадаем, дзе насамрэч вытокі чырвона-белага сцяга, бо ўвесь час зараз улады спрабуюць прывязаць яго менавіта да вось гэтай старонкі гісторыі, звязанай з Другой сусветнай вайной, звязанай з калабарацыяй з немцамі. Але насамрэч, адкуль ідзе чырвона-белы сцяг, і ці можна казаць пра тое, што ён, вось, маўляў, з'явіўся ў 18 годзе, а потым быў толькі з фашыстамі? Безумоўна, не. Сцяг нагул з'яўляецца не ў 18 годзе, з'яўляецца трохі раней, у 1916-17 годзе ён уже прысутнічае. Ну, але як сімвал Беларусі незалежнай, дэмакратычнай становіцца ў 18 годзе сцяг Беларускай Народнай Рэспублікі. У міжваенны час ён таксама актыўна выкарыстоўваецца дзеячамі беларускага нацыянальнага руху. У заходняй Беларусі, калі ішло змаганне супраць польскай палітыкі асіміляцыі, прычым не толькі прихильниками, скажем так, такой незалежности без поляков и без совету, як БХД, але так само и коммунисты с симпатией на его глядеть. И свядомый верш Максима Танка, где он пишет про чырвона-белы сцяг у 30-е годы. У годы войны это была спроба просто белорусов так само нагадать всему свету, нагадать немцев, что они... Мы бачым, што мы страцілі спалучэнне са спадаром прафесарам. Дзякуем яму за размову. Спадар Александр Смаленчук, прафесар і доктар гістарычных навук з горадні, быў з намі на сувязі. З ім мы паразмаўлялі пра розныя аспекты спалучэнняў гістарычнай палітыкі і сучаснай палітыкі, як улады выкарыстоўваюць і чырвона-белы сцяг, і памяць пра Другую сусветную вайну у цяперашніх умовах, каб паказаць тое, што патрэбна уладам сёння. Так што такім чынам гэта выглядае. Тым часам, шаноўнае спадарства, мы сёння будзем вельмі шмат увагі надзяляць успамінам тых людзей, якія рэальна перажылі вайну. Ну і, канешне, нельга не сказаць пра тое, што тыя людзі, якія больш за 70 гадоў перажылі усе самыя страшныя жахі Другой сусветнай, таксама праводзіць паралелі з сённяшнімі днямі, бо таксама спадарства, як і многія з вас, перажылі гэты страх, гэтыя здзекі ўжо ў 2020-2021 годзе. Гісторыя з імі паўтарылася, і мы адмыслова для нашых гледачоў даем ім слова цяпер і зараз. Слухаем. Мы с папой и с мамой жили, и с братом еще, жили в Витебске. Папина родня, в основном, они из деревни в Витебской области. В Витебской же области Бешенковичи были такое, оно сейчас есть, это было, можно сказать, еврейское местечко, скорее всего. Вот там жила мамина родня. И большинство во время войны оттуда не успело выехать. Когда война началась, мы по радио слышали, от всех слышали, что эта война ненадолго. Папе удалось нас забросить, как я поняла потом из рассказов мамы, в последний эшелон, который отправлялся с беженцами, шел в сторону Москвы. Были маленькие окошки и были
Мы открывали двери, которые закрывались вот таким образом. Открывали в щелочку, чтобы хоть смотреть, где мы проезжаем. И вот я помню, 8 лет – это уже не совсем маленький ребенок. Поэтому в голове осталось много чего с тех времен. И что мы проезжали Великие Луки и проезжали Смоленск, и горели уже вокзалы. Вокзалы пылали. И мы проскакивали, эти города проскакивали. А у мамы погибла, старшего брата семья выехала, эвакуировалась, потому что он жил в городе, в Витебске. А 2 братьев, или даже 3, которые были на фронте, семьи не успели. Они жили в Бешенковичах, в небольшом городе, и не успели эвакуироваться. И всех, конечно, все они погибли. С немцами я встретилась только после войны, когда я пошла в школу 12-я. Она сейчас стоит пустая, на Мясникова. Пустое здание стоит. Строили его немцы. Кто умел? Делали какие-то игрушки, из дерева вырезали. И я помню, что был такой деревянный гимнаст, начинаешь нажимать, и он крутится. Вот они и такой предлагали нам. Я поравновываю. То, что сейчас творится здесь, конечно, я больше из книг знала то прошлое время. Потому что я читала и Ремарка, я читала очень много про фашизм, и фильмы показывали про фашизм, потом уже. И то, что сейчас происходит, почему-то фашистами называют нас. Вы понимаете? Нас, мирных людей, которые встали за правду. Все поняли, что у нас украли голоса. Боже мой, это какой-то был тихий ужас вот для меня, для нас. Когда мы шли какой-то там уже предпоследний раз, когда пенсионеры выходили, запугивали ведь, запугивали. Но запугивали, как я понимаю, боясь. Вы понимаете, что? Нас запугивают, потому что боятся. Вот. И нам возле цирка на Янке Купалы перегородили эти чернорубашечники. Но я посмотрела, там очень молодые ребята. Совсем молодые, пацаны совсем. И я еще там стали объяснять. Придет время, вам станет очень стыдно. Ребята, придет время, вам станет стыдно, что вы оказались защитниками самозванца. Детская память очень цепкая. Я стал осознавать себя сознательно человеком где-то примерно с 2,5 лет. Наиболее запомнилось мне отношение немцев к нам, к родителям моим, ко мне. Они меня на руки брали, угощали меня,
повидлом намажут мне белый хлеб, конфеты давали, катали меня на мотоцикле по двору большого школы. Боевых действий я не помню, и их не было. Вот кроме того случая, что один бандяр убил другого. Запомнилось мне очень хорошо время освобождения, июль 1944 года. Зная, что немецкие войска отступают из Минска на Брест, до Баранович и Брест, да, и зная, что, отступая, немцы совершают карательные различные, значит, так сказать, меры, принимают по отношению к населению, жители нашей деревни решили выехать из деревни в болото. Кто вернулся, вот родной дядя по отцу вернулся, крестный вернулся, и дедушка Никита вернулся, да, они ничего не рассказывали о войне. Если даже мы, дети, обсядем на руки, то все и просим, значит, рассказать, они говорили так, для того, чтобы, как сказать, от нас отцепиться, чтобы мы не приставали. Я уже тогда задумывался, вот мне лет 10 было, 11, задумывался, почему не хотели говорить. И только потом, когда я узнал окопную правду от Быкова, от Адамовича, других, я понял, почему фронтовики, вернувшись, не хотели говорить о войне. И как только разговор заходил, вопросы задавали, они мрачнели, насупившись, и уходили от разговора. Я не помню, с какого года эти парады стали, с какого года уже современная власть присвоила себе лавры победы тех людей, которые отдали свою жизнь за то, чтобы уничтожить фашизм и в Европе, и в мире. К сожалению, да, история развивается по спирали, наступает время, когда все возвращается на круги своя. Я по жизни не воспринимал ложь ни в каком виде, ни ложь во спасение, никаким образом. Ложь есть ложь. И вот то, что произошло в стране, тот нарыв, который накапливался в течение 20 с лишним лет, он нагноился, накопился до такой степени, этот лживый этот нарыв, что общество, люди, народ не выдержали и восстали против этой лжи. Выказал удовлетворение тем, что эти молодые люди берут судьбу республики в свои руки. Я выразил надежду, что в их руках Беларусь действительно станет свободной, процветающей, где люди будут жить без лжи, без обмана, без насилия. Да. И я верю и сейчас, несмотря на то, что произошло некоторое снижение активности, так, под натиском, я тоже не боясь скажу, под натиском фашистующих сил в нашей стране, да, я верю, что наступит время, когда Беларусь, выйдя, каждый голос на широкий простор, войдет в семью свободных, цивилизованных, европейских. Несколько дней мама и рядом люди с ней были, верили в то, что через несколько дней все закончится, и не двигались с места. Мама была с нами до конца, наверное, конца августа, видимо, так. И потом был приказ немецкого командования всем евреям собраться в гетто в Богушевич. Это 5 километров от этой деревни. И все. Вот перед мамой стояла такая дилемма. Либо остаться, и тогда всех расстреляют,
потому что это же ясно было, либо идти. Она взяла нас и пошла в гетто. Но папина сестра со старостой ее догнала и сказала, что детей отдавай, пока я жива, дети будут живы, а сама уходи, пожалуйста. Дело в том, что моя мама была еврейка. И в деревне все знали о том, что папа, вот Нехай, фамилия была моего папы, что он женился на еврейке. Вот. И ни один человек, никто не выдал, ни один человек. Я говорю, это вот такие белорусы, вот такая белорусская душа. У меня есть письмо, которое писала моя мама, родственница, и чудом сохранилось это письмо. И вот она пишет в 43-м году, что дети остались у немцев. Не знаю, до сентября 41-го были живы, а дальше не знаю. Тетя Макрина взяла меня в одну руку, в другую руку свою внучку, и вот так она стояла перед ними, и эти немцы стреляли над головой. Вот, над головой стреляли. Вот. Она это каждый раз вспоминала и всегда плакала. Я лично помню, не хочу оправдываться никогда, но я помню вот эту первую конфету, которую я попробовала, это дал немецкий солдат-немец. Зять был комиссар партизанского отряда. Он погиб. Вот. А дочь была связной. Сын один у нее погиб в первые дни войны. Это папина сестра. Вот кому пришлось пережить жутко. Вот эта картина до сих пор стоит передо мной, что какая-то женщина стоит у калитки и держит в руках какую-то ляльку в золотой шубе, которую я в жизни не видела, потому что из тряпок мы могли из дерева что-то делать детям. Вот. И стоит, и вот эта папина сестра Макрина, которую я называла мамой, меня немножко подталкивает к ней и говорит: ходи, у твоя мамка. А я держусь за ее ногу и знаю, что это моя мама. А ту женщину я не знаю. Вот. И вот у меня картина даже до сих пор это, как вот эта женщина, которая стояла у калитки, она упала. То есть она потеряла сознание. И вот и потом помню, как она стояла на коленях и целовала ноги папиной сестре, что она сохранила 2 детей. Но счастье было недолгим. Мама была уже совершенно больна. В общем, жуткого было очень много. Просто мы не понимали. А вот сейчас... А сейчас я, кроме этого, не могу заснуть еще, потому что я прокручиваю вот эти последние картины вот теперешнего времени. Уже, казалось, столько времени прошло, но не может это возвратиться. Уже другой мир должен быть. Я остановилась, увидела многих людей, и вдруг просто много этих автобусов за 1 секунду, значит, возле этой Ковальской слободы остановились, и тьма, в черном, тьма людей выскочила. Они с автоматами. Вот здесь у них вот эти баллоны. И на перерез молодежь стала удирать, конечно, в проем дома, в арку. А я, конечно, я просто стояла и видела это все. Я и другие женщины. Я кричала, что вы делаете, что вы делаете. И да, потом оттуда я услышала выстрелы уже внутри дома. И стали их выводить, этих людей, с завязанными за спиной руками. Какая может быть реакция у нормального человека? Естественно, мы стали кричать: что вы делаете, Фаша, что вы делаете? И я кричала, что заберите меня лучше, мне 80 лет, заберите меня, что вы молодых этих берете. На один из маршей, я ходила на марши все,
я брала с собой папин портрет. А тогда параллельно был марш этих отставников. Вот это было. И я шла вот с этим портретом, с папиным, и какой-то с дыханием этим перегаром каким-то, вот как в портрет, вот так рукой шмаганул. Слово плохое, но так оно и есть. Я не могла просто прийти в себя и думала, как? Где твоя совесть? Думали, что это все в прошлом. Уже это вернуться не может. Оказывается, я не могу, все равно не могу сказать, что может это вернуться. Оно не вернется, не может вернуться. Другой народ, другие люди, другая молодежь. Они другие, они этого не допустят. Вось такія кранальныя ўспаміны, што важна падкрэсліць, і што казалі нашыя суразмоўцы пра тое, што мы думалі, што гэта ніколі не вернецца. Але, на жаль, тое, што зараз у 21 стагоддзі адбываецца ў Беларусі, вельмі часта нагадвае кадры з таго, што адбывалася ў гады Другой сусветнай вайны. Таму ніколі зноў пра гэта кажа Святлана Ціхановская ў сваім звароце, а мы спадарства вяртаемся ў Ліду, дзе таксама сёння святкуюць Дзень перамогі. Інфармацыю, якую ўжо агучвалі мы ў нашым эфіры, гэта 30 рублёў спадарства за удзел у дзяржаўным праваладным мітынгу. А 50 за мітынг плюс аўтапрабег. Яшчэ вяртаюць грошы за бензін. Цікава. Давайте зірнем разам гэта відэо з Ліды. Акурат, вот бачым. Дзе знаходзяцца гэтыя грошы у жанчыне у руцэ, у левай руцэ пад гэтымі лістамі. Вось такое відэо маем спадарства ўласна. Гаворка, канешне ж, пра паралелі, якія праводзілі калісьці ўлады Беларусі. Той жа ж тагачасны міністр унутраных справаў Юрый Караеў казаў, што за выхад на мітынг пратэстоўцам плоцяць там асобныя сумы, там і $50, і розныя сумы называліся, і 30, а калі там выходзіш са сцягамі, то яшчэ больш, і так далей. Вось спадарства вам доказ таго, як улады збіраюць масоўку на такія дзяржаўныя святы. Тым часам чарговае, на жаль, чарговае затрыманне сёння ў Дзень перамогі ў Менску на плошчы Перамогі. Затрымалі актывістку Галіну Лагацкую. Цяпер яна ў першамайскім РУС. За што невядома, але хутчэй за ўсё, як паведамляе Белсат, гэта прэвентыўнае затрыманне. Так што, так, шаноўнае спадарства, сёння выйшлі не толькі людзі на праўладныя мітынгі, беларусы, як сапраўдныя сыны партызанаў, беларуская партызанская нацыя таксама правялі акцыі з чырвона-белымі сцягамі, выйшлі, паказалі тое, што яны супраць фашызму, яны супраць лукашызму, што яны за тое, каб людзі мелі сваю годнасць і мелі свае правы. Пры магчымасці спадарства ў хуткім часе вам пакажам тое відэо, якое ўжо з'яўляецца ў сеціве. Ну а зараз задаемся пытаннем, ці ўхваляеце вы тое, як гэтае свята сёння урачыста святкуюць улады Беларусі. Наколькі ідэалогія паказвае беларусам тэму вайны і перамогі. Ці ўхваляеце гэта і чаму? Давайте паслухаем адказы. Идеологов не смотрю и не слушаю белорусских. А почему? А зачем? Промывание мозгов? На мой взгляд, традиции нужно соблюдать и отдавать дань тому, что сделали наши деды и прадеды, да, вложили в эту великую победу. И то, что делается из года в год государством, да, почитается очень здорово и очень приобщает молодежь к этому всему, чтобы не забывали и помнили. Я думаю, фашизм осуждают все страны в мире, поэтому это очевидный факт исторический. В последнее время, ввиду последних событий, это все как-то интерпретируется немножко по-другому, не так, как нам рассказывали в школе в свое время. Вот. И как меня воспитывали, как я стараюсь своих детей воспитывать, это чувство патриотизма, чувство справедливости, чувство уверенности в завтрашнем дне,
Не надо присваивать эту победу действующей власти. Это победа всего народа, и белорусского, и русского. Поэтому я считаю, это перебор. Это наша победа общая была. По-моему, наша государственная идеология вообще мало что говорит правильно, поэтому не думаю, что на эту тему она говорит что-то тоже адекватное. Нас воспитывали, что такое война, ужасы войны. А сейчас это все хихи-ха-ха, и реально пока, если люди забудут, это опять может повториться. Нам на истории идеологии не преподавали, но вот, как я уже сказал, из того, что я могу вспомнить, я по Вторую мировую достаточно много знаю. Не сказал бы, что какой-то идеологией пичкали. В принципе, вранья хватает. У нас деды, 45-й можем повторить и так далее, там немножко все по-другому. Там это больше рассматривается как трагедия, которая произошла, а у нас это рассматривается как мы должны помнить всегда, это может повториться и так далее. Такая пугалка для детей, для современного поколения. Ось, уласне, господарства, кажучи про пугалку, ось у Гомлі інформація акурат ёсць на нашай інтэрнэт-старонцы. Мясцовая настаўніца заганяла вучняў на акцыю, бо яны абутыя і апранутыя. Господарства вось у адной са школаў чыгуначнага раёну Гомлі настаўніца патрабавала, каб вучні абавязкова ўзялі ўдзел у афіцыйнай акцыі. Аўдыёзапіс размовы ёсць у рэдакцыі Белсату. А вось што казала гэтая жанчына: людзі, вы жывяце ў дзяржаве, у якой абавязаныя гэта рабіць. Вы ходзіце ў школу, вы харчуецеся задарма, вы абслугоўваецеся медычна задарма. Гэта вялікае свята, і гэта не абмяркоўваецца, заявіла аднаму з вучняў ягонае кіраўніцтва. Пры гэтым яна пагражала дрэннымі адзнакамі за чвэрць і праблемамі у характарыстыцы. Вы абутыя, апранутыя, у вашых бацькоў ёсць гарантаваныя працоўныя месцы, і вы ясцё кожны дзень. І каму не падабаецца вашым бацькам, ідзіце жыць у лес, у іншую дзяржаву едзьце. Вось такія прапановы гучаць ад настаўніцы адной з гомельскіх школ. А разам з тым беларусы ўсё ж такі наважыліся выйсці і павіншаваць беларусаў з днём перамогі, у першую чаргу ветэранаў. І, канешне, калі ж уже перамаглі фашызм, то ёсць упэўненасць у тым, што перамогуць і лукашызм. І наступнае відэа, якое мы вам хочам паказаць, ад тэлеграм-каналу Баста з ваўкавых господарства. Тех, кто боролся за нашу свободу. Конечно, ніколі зноў. Это асноўны пасыл, які сёння гучыць. І, канешне ж, гэта мы чулі і з вуснаў тых, хто перажыў вайну, і тых, хто, канешне, перажыў тыя здзекі, той гвалт у Беларусі ўжо пасля сканчэння вайны ў 2020 годзе, 75 гадоў пасля гэтай страшнай трагедыі. Сапраўды, беларусы ва ўсім свеце, не толькі ў Беларусі, ушаноўваюць памяць загінулых нашых продкаў у гэтай вайне, перамогу над нацызмам, рознымі акцыямі. Яны нагадваюць таксама аб сучаснай барацьбе за грамадзянскія і нацыянальныя правы беларусаў. Мы пабачылі ў Хацежані чырвона-белы сцяг, які на флагштоку ўзнялі. Мы пабачылі фотаздымкі людзей з Рэчыцы, з Менскай Лошыцы, з Берасці, з Масквы, з Таронта і нават з Вроцлава. Так што дзякуем вам всім тым, хто выйшлі ў гэты дзень і аддалі гэтую пашану нашай гісторыі. Тым часам вось улады все ж таки вельмі баяцца таго, каб і баяліся таго, каб беларусы не выйшлі ў сённяшні дзень вельмі масава. Яны вельмі
пільна правяралі цэнтральнай вуліцы Менску, ваколіцы плошчы Перамогі, правяралі нават на ліхтарах, ці там няма ніякіх там спецсродкаў і гэтак далей. Тым часам сёння не працуе і станцыя метро плошча Перамогі, так што даехаць туды немагчыма, все зачынена. Так улады адгараджаюцца ад беларусаў, якія, в прынцыпе, хацелі бы проста ушанаваць памяць, але і цяпер улады асабліва моцна баяцца якіх-кольвек збораў людзей. Ну і варта ўзгадаць хіба што сённяшні дэкрэт Александра Лукашэнкі пра тое, як мае адбывацца перадача ўлады на выпадак ягонай гвалтоўнай смерці. Ну, а вось тэма вайны, канешне, яна закранула кожную трэцюю сям'ю ў Беларусі, і так ці інакш, бо кожны трэці, а па розным дадзеным, кожны чацвёрты, кожны трэці беларус загінуў у часы Другой сусветнай вайны. І вось як сёння выхоўваюць маладое пакаленне, як ім распавядаюць пра Другую сусветную вайну, мы ўжо з вамі, спадарства, мелі магчымасць пабачыць на прыкладзе гомельскай школы. А ў якіх мэтах выкарыстоўваюць улады Беларусі вось гэтую ідэалогію пры выхаванні дзяцей і моладзі? Пра гэта з псіхолагам Інай Трусавай размаўляла наша журналістка Ганна Русінова. Давайте паслухаем. У нашыя часы ўлады Беларусі уцягваюць у палітыку нават дзяцей. Як гэта можа паўплываць на іх псіхіку, сёння мы паразмаўляем з экспертам, псіхолагам Інай Трусавай, якая мае штогадовую працу псіхолага, была псіхолагам кадетнага юрыдычнага корпусу ў Менску. Добрый дзень. Дзяржаўная ідэалогія выкарыстоўвае ў сваіх мэтах тэму Другой сусветнай вайны для выхавання дзяцей і моладзі. Як увогуле гэтыя міфы могуць мець наступствы на дзяцей і моладзь? Вы знаете, что начну с основного. В чем корень проблемы, которая сейчас существует? Дело в том, что во все времена, там, в Средневековье, люди использовали историю как инструмент для достижения своих целей. Потому что политическая игра, это всегда использует историю как инструмент для того, чтобы изменить настоящее. А если этих исторических фактов не хватает, их изобретают. История Второй мировой войны имеет глубокие корни, да, и много информации, которая искажается ради того, чтобы достичь своей цели. А какова цель? Очернить то протестное движение, которое существует в Беларуси. Сейчас уже становится легче эту историю менять, потому что очень много людей, которые участниками являлись Второй мировой войны, они уже, к сожалению, ушли из жизни. Поэтому найти тех людей, которые могут подтвердить те или иные факты, уже остается совсем мало. Мы еще можем сказать, что используют детей и эту измененную историю для того, чтобы как бы цементировать нацию. Ці ввогуле маладзён, дзіця разумее, што такое вайна. Ввогуле гэты вобраз романтычны, які ствараюць дарослыя, ці насамрэч гэта крыўдзіць маладзёнаў? Вы знаете что? Я еще раз хочу подчеркнуть, что, к сожалению, сейчас осталось в живых очень мало тех людей, которые являлись непосредственными участниками военных действий Второй мировой войны. Да? Они могли бы рассказать, потому что это патриотическое воспитание детей у нас пошло на нулевой уровень. Из-за политики, из-за борьбы за власть, за кресло, за какие-то позиции, за свои средства, у нас ушло это патриотическое, истинное патриотическое воспитание, когда детям показываются кадры военные. И когда человек, который участвовал в этих событиях, он мог рассказать, как поступали партизаны, как поступали немцы, хорошо, плохо. То есть реальные факты утрачиваются. Соответственно, дети не понимают, что такое война. Это, конечно, очень хорошо, что они не понимают, что такое война, потому что это всегда несет разрушение и боль. Но было бы замечательно, если бы на теперешний момент побольше было общения с теми, кто прошел через это, и они бы рассказали, какие лишения они испытывали. Практики выкарыстання вайсковай формы для дзяцей, як карыстацца сапраўднай зброяй, гэта толькі зараз з'явілася такое, ці гэта было дагэтуль, і гэта чаго ідзе прыклад з Расіі, як таксама робіцца такія показаны казушныя прадстаўленні, ці што это, адкуль з'явілася? Вы знаете, что
Сейчас это идет очень навязчиво, да, и, скажем, ежедневно, да, там то в одном, то в другом месте. То есть это часть вот этой политической игры, да, часть вот этой сформированной пиар-компании. Раньше, опять-таки подчеркиваю, у нас тоже были урок НВП, где мы начальная военная подготовка. И у нас там был раз в неделю или 2 раза в неделю, я даже не помню, но мы ходили в тир, мы стреляли, там, одевали форму, там, у нас противогаз одевали. Это было нормой. То есть мы считали, что так должно быть, чтобы защитить свое государство. Также, когда я преподавала в кадетском юридическом корпусе, были ежедневные тренировки, а дети ходили в форме, ну, кадеты, будущие милиционеры, там, да, военнослужащие и те же сотрудники ОМОНа, которые сейчас они в ОМОНе и служат там, или в милиции, да, они ходили в форме, они оружием пользовались, они стреляли, они учились бороться. Но хочу вам с достоверностью сказать, что очень много из этих ребят свободомыслящие, и они поддерживают истинную историю, и они поддерживают ценности ненасилия, ценности уважения к свободе слова. Ну, а есть те, кто принял эту позицию, выгодную для себя, что это оружие, это значит надо убивать, защищать, там, наказывать силовыми методами. Поэтому это зависит еще от уровня моральных ценностей внутренних у человека. Поэтому дай форму мне или вам, да, ну, оденем мы эту форму, и что? Ну, да, посмотрели, поиграли в какие-то игры, там, я не знаю, там, в пейнтбол и так далее. Это никак не воздействует на психику. Очень важно, что во время того, когда они одевают эту форму и берут оружие, что им проговаривают, какую информацию доносят, что в результате хотят получить те люди, которые организуют эти процессы. А они хотят получить управление детской психикой и идеологией. Дякую за розмову. Дякую. А я нагадаю, сёння мы размаўлялі з псіхолагам-экспертам Іннай Трусавай пра тое, як дзяржаўная ідэалогія пра Другую сусветную вайну ўплывае на дзіцячую псіхіку. Ганна Русінова, Белсат, Вільня. Шановне господарство, ми вертаємося у нашу студію. У мене з'явилася гостя Алена Живоглот, координатор каналу. Добрий день, вітаю вас у нашій студії. Алена, ось для вас особисто, що значить 9 травня? Я, наверное, отношусь к той категории людей, которые называют это праздником Победы. Я знаю, что здесь разделены мнения, кто-то говорит о Дне памяти и скорби. Думаю, что я вот как раз из той категории, которые говорят праздник Победы. Это, безусловно, день, когда хочется возложить цветы, когда хочется вспомнить о своих бабушках и дедушках, прабабушки, да, в зависимости от поколения, когда хочется собраться вместе, погрустить, наверное, порадоваться тому, что мы сейчас живем в мирное время. Вот так обычно проходит 9 мая. Это 9 мая, безусловно, проходит в другом оттенке, в другом ключе, по-особенному, да. Дакладна так. Я думаю, акурат гэта добры момант, каб мы паказалі нашим гледачам зварот усёй каманды НАУ антыкрызіснага ўправлення да беларусаў з нагоды Дня перамогі. Давайте поглядим, а потом протягнем размову. В этом году 9 мая имеет особое значение. Мы будем отмечать победу над фашизмом в стране, где в 21 веке фашизм не просто поднял голову, а расцветает. В стране, оккупированной настоящей хунтой во главе с диктатором, который открыто восторгается Гитлером. В стране, которая с каждым днем все больше напоминает большой концентрационный лагерь, а не европейское государство. Выстрелы, взрывы гранат, карательные отряды, пронзительные женские крики, пыточные камеры на Окрестино и в Жодино, тотальное подавление инакомыслия. Народ-победитель вновь столкнулся со злом, которое, казалось, когда-то одолел раз и навсегда. Тогда наши предки сражались с врагом, пришедшим извне. Сейчас же ситуация более драматическая. Мирных белорусов делят на правильных и неправильных, искусственно сталкивают друг с другом. Это делают те, кто украл у народа главный инструмент национального диалога – выборы. Те, кто считает, что иногда может быть не до законов. Те, кто разжигают вражду с помощью лживой пропаганды. Те, кто верит в богоизбранность одного человека и готов подменять им совесть и конституцию. Сегодня на наших глазах пытаются убить наше будущее. Будущее наших детей. Будущее Беларуси. Репрессии, каких Европа не видела более полувека, затронули сотни тысяч, если не миллионы белорусских семей.
Прямо или косвенно с государственным террором диктатуры столкнулись мы сами, наши родственники, друзья и знакомые. Почти вся страна. Спустя 9 месяцев после выборов каждый понял и увидел, по каким лекалам воссоздавался режим в Беларуси. Человек, который больше всех разглагольствует о Великой Победе, воссоздал систему, которой Великая Победа когда-то положила конец. Победа в той войне – победа наших предков. Но у каждого поколения свой вызов, своя борьба. И так случилось, что сегодня нам противостоит то же зло, что нашим дедушкам и бабушкам 80 лет назад. Но современные белорусы тоже одержат свою великую победу над злом. И знают наверняка, никто не будет сражаться за нее вместо нас. Ни Евросоюз, ни США, ни Россия. И если мы не хотим и дальше жить в рейхкомиссариате имени Лукашенко, мы должны сделать все, чтобы у нас появился еще один День Победы. При этом победа 1945 года – общее наследие всего белорусского народа. Никто не может присвоить ее себе. И очень грустно видеть, как в наши дни отдается дань памяти этому событию. Вместо скорби – борецание оружием. Вместо реальной заботы о ветеранах – концерты для согнанных бюджетников. Вместо осмысления трагедии – шашлык. Но мы гордые и свободные белорусы. Дети, внуки и правнуки победителей фашизма. Отметим 9 мая достойно. Мы выйдем в этот день на улицы своих городов, за право называть которые своими сражались наши предки. Мы воздадим почести борцам с фашизмом, как прошлых лет, так и современным. Мы сами почувствуем себя победителями. 9 мая мы встретимся на легальных государственных мероприятиях. Мы умеем узнавать друг друга по взглядам и улыбке. А нашим флагом станет голос, который мы поднимем, когда почувствуем нужный момент. Этот День Победы должен стать и станет нашим днем. Вось такі адмысловы ролик зрабіла Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, каб натхніць беларусаў да таго, каб сёння ў гэты дзень 9 траўня яны ўсё ж такі выйшлі на вуліцы. Ну і вось яшчэ, канешне, дзень не скончыўся, але тым не менш ужо большая палова дня мінула, можна пэўна сказаць пра тое, ці пачулі вас беларусы, вось які фідбэк вы атрымалі? Смотрите, мне, наверное, хотелось бы изначально сказать, что это не призыв на акцию протеста. Да? Мы говорим о 9 мая как о Дне Победы, когда мы, по сути, призывали людей выйти на улицы, как они привыкли делать это каждый год. Мы понимаем, что есть риск, страхи, и люди боятся символики. И мы как раз говорили о том, чтобы не было разделения общества, да, на красно-зеленых и на БЧБ. Мы призывали выходить без символики. Говорить Але сейчас... з белой вопратцы, так как с белыми элементами. Да, то есть мы точно понимаем, да, что это рискованно сейчас. Мы точно так же понимаем, что завтра никогда не будет безопаснее и спокойнее, чем вчера, потому что режим Лукашенко закручивает гайки, это факт. Сказать сейчас, как прошел День Победы и видим ли мы толпы демократического большинства, едва ли мы не можем, да, говорить об этом сейчас. Мы видим, что уже с 23:34, да, вчера, накануне начались залпы фейерверков в БЧБ. Это радует во дворах. Наверное, сегодня они продолжатся. Мы видим, люди присылают фотографии, что действительно кто-то вышел в белом цвете. Здесь нет маршей, здесь нет ходьбы колонной. Мы не видим задержаний, это уже радует. Да? Есть адзінкавыя затрыманні, затрымалі журналістаў, прынамсі па тым, што я маніторую, затрымалі 2 асобы. Ну, але няма таких, напэўна, маштабных затрыманняў. Да. Мы понимаем, что режим, ну так грубо говоря, напрягся, да, на въезде в Минск патрули стоят и военный конвой. По большому счету мы потратили ресурс системы, да, для того, чтобы среагировать на то, что люди просто выходят на улицы, да, наслаждаться Днем Победы, проводить этот день вместе, открыто, свободно. Мне, ну, так искренне грустно от того, что люди боятся сейчас, находятся в таком страхе, и от того, что мы даже дискутируем на тему, а вправе ли мы сказать, что мы выходим на улицу в этот день. И это про, наверное, наши демократические силы, да, и политические штабы в том числе. Мы видим, что нет, и выделяем здесь НАУ как тех, кто призывает. Призывает к чему? Просто провести День Победы вместе на улицах. Вот. Это нужно понимать, что
Безусловно, белорусам важно, чтобы у всех была единая позиция, да, и важно, наверное, слиться единогласно в том, что нельзя отменить День Победы. Мы говорим о легальных местах, мы говорим о разрешенном формате, мы говорим просто о прогулках, и тем не менее сегодня, в 2021 году, мы дискутируем на тему, выходить ли на улицу, либо нет. Альбо нават ці призываць выходить на вуліцу, бо было шмат закидаў да нау, што все ж таки мы разумеем, наколькі зараз рэпрэсіўна працуе рэжым, наколькі небяспечна, ну, кожнае праяўленне. Вось сёння затрымалі дзяўчыну, якая прыйшла на плошчу Перамогі з адной белай ружай, але на ружу былі завязаны бела-чырвона-белыя стужачкі. Праз гадзіну пасля яе допіса в сторы яе затрымалі. Безусловно, это абсурдная ситуация, да, но наверняка каждый из нас уже готов к тому, что если ты выходишь с БЧБ-символикой, это уже небезопасно. Именно поэтому так много акцента делается на без символики. Да? У нас была логика, чтобы режим сработал в обратную сторону. Если люди без символики, значит, это люди, которые не согласны с тем, что происходит сейчас, да? С режимом Лукашенко не согласны. И в таком случае режим Лукашенко нужно напрягаться с тем, чтобы массово наряжать людей и город в свою символику. Вот в каком-то таком ключе мы двигались. Да, наверное, к сожалению, и сегодня там вечером или дальше день продолжается, могут быть эти задержания. То, как мы слышим белорусов, и к нам много обращаются активисты, дворовые активисты, которые переживают за то, что мы даже не говорим о символике, да, в этот день. И люди принимают на себя эти риски, решения о том, что они готовы. Мы видим, что во дворах вывешены флаги. Мы видим, как люди с вечера, с ночи подготовились. Да. Ну, никто не вправе, наверное, людям отказать в возможности этой. Тут каждый сам... Это особистый выбор кожного. Безусловно. Нельзя тешить себя иллюзиями и надеждами, что из-за того, что НАУ, либо кто угодно, да, кто-то из наших медийных персон призвал, и люди пошли, думаю, что так не работает. Я думаю, что тут хіба що такий дисонанс, що просто Павел Латушка зараз знаходиться у Варшаві і якби з-за межі закликає людям вийти. Тим не менш, ён не має ризиків тут. Хоча ми ведаем, що так само ён понес певний кошт того, якое рішення ён прийняв у своєму житті, правда? Тим не менш, ось сапраўды гэта неверагодна рэпрэсіўны механізм. То, што тебе могуць затрымаць за стужачку на кветцы, за шкарпэткі, за лампасы, за шалік, за што заўгодна, ці за маску. Альбо сёння затрымалі таксама хлопцаў, якія проста мелі белы кавалак матэрыяла з проста чырвоным сэрцам. То бок спалучэнне колераў зараз стала небяспечным нават да такой ступені, што замалёўваюць дарожную разметку там, дзе яна была, і павінна быць бела-чырвоная, яе замалёўваюць. Ну, смотрите, можно, наверное, порадоваться тому, что система напрягается, мы действительно ее волнуем, и она боится людей. Говорить о безопасности, безусловно, взвешивать риски. Вот этот комментарий о том, что мы здесь, люди там, безусловно, мы это понимаем. Я же считаю, что мы скорее являемся рупором, да, какой-то связующим элементом, координационной точкой, возможно. Если к нам много обращаются люди с тем, чтобы донести позицию наружу, только потому что у нас больше охваты, да, есть возможность говорить вслух, то нельзя им в этом отказывать. Вот, наверное, такая позиция. Алена, ну не могу сёння не закрануць яшчэ одну тэму. Александр Лукашенко падпісаў дэкрэт, і хіба што зусім не выпадкова гэты дэкрэт апублічніўся сёння. Гэта дэкрэт на выпадак гібелі, забойства, які, дарэчы, адразу пасля падпісання пачаў дзейнічаць. Вось я тут зацытую. Гэта дэкрэт ад 9 траўня 2021 года аб абароне суверэнітэту і канстытуцыйнага ладу. Документ прадугледжвае, што ў выпадку гібелі кіраўніка дзяржавы з прычыны замаху, здзяйснення акту тэрарызму, замежнай агрэсіі, іншых гвалтоўных дзеянняў, усе дзяржаўныя органы і службы дзейнічаюць у адпаведнасці з рашэннямі Рады бяспекі, на паседжаннях якой старшынюе прэм'ер-міністр. Як НАУ каментуе гэты дэкрэт? Што тут можаце сказаць? Гэта хіба што той дэкрэт, пра які Александр Лукашенко казаў яшчэ 24 красавіка, што ён пра гэта вельмі доўга думаў. Ну і вось што ён выдумаў. Якое права гэты чалавек можа рабіць дэкрэты на выпадак сваёй смерти? Я вам скажу так, что когда вот этот декрет вышел, стало понятно, что это тот декрет, о котором шла речь, ну, так чуть выдохнули, что это не самый, наверное, плохой вариант. Для меня это, опять-таки, показатель того, и кто-то в телеграм-каналах уже прокомментировал,
даже эту тему, показатель того, насколько он боится, насколько он чувствует уже, что есть риски, реальные угрозы, да, ему самому и всей системе. Здесь важно понимать, что те люди, которые обеспечивают ему безопасность, наверное, в случае, если Лукашенко находится в небезопасной ситуации, еще в менее безопасной, да, не помню, кто из телеграм-каналов это проговорил, это тоже важно осознавать его окружению, да, если уже Лукашенко суетится в таком ключе. Можно ли говорить о каком-то здравом смысле, о логичности действий? Ну нет, едва ли, мы все понимаем, что это абсурд. Почему он так делает, тоже очень понятно. И чему? Он переживает за то, что действительно для него есть угроза. Его состояние шаткое и валкое. Ему нужно обеспечить себя властью, а еще там и Тым не менш, мне здаецца, што гэта зусім іншая пагроза. Гэта не пагроза таго, што хтосьці збіраецца яго забіць. Гэта проста пагроза таго, што ён абсалютна страціў сваю легітымнасць як чалавек, які займае кіруючую пасаду, і проста з меркаваннем, рашэннямі якога ўсё менш і менш слухаюцца беларусы. И тем не менее он пытается держаться у власти. Мы понимаем, для чего, да, и почему. Он не уйдет сам с поста своего, это объективно. Он будет придумывать декрет, он будет придумывать все ходы и выходы, чтобы остаться в реальной ситуации у власти, да. Номинально это может все меняться, расклады, тем не менее. Нет иллюзий, что это забота о белорусской демократии. Ну, може, згадаємо, що Владимир Бакей, так, здається, казав про те, що у нас сапраўды наша беларуская дэмакратыя, але гэта, канешне, здзек. Гэта проста здзек на тым, што зараз адбываецца ў Беларусі, шаноўнае гаспадарства. Некаторыя палітолагі, дарэчы, каментуюць тое, што гэты дэкрэт, ён яшчэ больш штурхае Беларусь у бок Масквы, як бы аддаючы Беларусь фактычна у рукі Кремля. На мой взгляд, мы уже настолько с Лукашенко у власти, настолько в руках Кремля, что нам нужно выбираться. Не согласна категорически с риторикой там, про санкции и про участие Америки и Европы, о том, что если буду слышать белорусский народ, Европа и Америка нас подталкивают в руки Кремля, абсолютно нет. Мне кажется, настолько, насколько Лукашенко подвел страну к рукам Кремля, ну, тут скорее выбираться из этой ситуации нужно уже. Поэтому толкаем ли Лукашенко больше нас в руки России? Ну да, думаю, так и происходит. Все переговоры и вся ситуация говорит о том, что он договаривается, и договаривается не в пользу белорусского народа. И, к сожалению, насколько категорично тут не прозвучать, Россия выбирает себе такого партнера. Алена, напрыканцы нашай размовы хацела бы паставіць, ну, больш-менш пазітыўную кропку. Вось, ці было штосьці на мінулым тыдні, што дало вам веру в тое, што ўсё ж таки гэтая наша перамога, яна наближается? Самое важное событие — это немецкая адвокатура, это, которая подала дело, да, о возбуждении дела, запрос. И сейчас мы ждем, как немецкая прокуратура отреагирует на это. Наконец-таки в списке подозреваемых, да, статус, наверное, находится и Лукашенко сам. И это большое событие для нас. Много работы было проделано немецкими адвокатами, белорусской диаспорой в Германии. Все демократические силы, как могли, участвовали, да, в этом помогали. И мы долго ждали, что это случится. И надеемся, что это будет позитивный опыт и для других стран. Ну и дальше, что Германия вовлечется в большем объеме. Вот, это большое событие, такая маленькая победа, скажем так. И это произошло как раз-таки на контрасте с отложенным 4-м пакетом санкций, когда действительно все, наверное, наши демократические силы взгрустнули, и белорусский народ, да, что это еще откладывается, а европейцы тянут, казалось бы. И тут следующая новость такая уже более радостная. Радостно то, как Америка реагирует на белорусские проблемы и заявляет об этом вслух, и действует действительно. Я думаю, что зараз якби Злучені Штаты яны стали таким мотором, так, да, вось гэтых зменаў, санкцыйных спісаў і гэтак далей. Мы бачым, што Байден вельмі актывізаваўся менавіта у нашай частцы Еўропы і ўзяўся за Украіну. Чакаем таксама на перамову Путіна і Байдена. Я думаю, что там и белорусское пытанне павінна быць закранутае. Да, все так. Это такой, наверное, пример того, как можно помогать белорусам бороться с нелегитимной властью, с диктаторским режимом. Вот. Конечно, мы ожидаем таких же активных действий, вовлечения от Европы.
Вот, будем думать. Ну, мы ведаем, наколькі Еўропа, канешне, аб'ектыўна хацела бы дапамагчы, але наколькі цяжка даюцца ўсе супольныя рашэнні еўрапейскаму звязу. Але спадзяемся на тое, што ўсё ж такі 4-й пакет санкцый, на які беларусы чакаюць, будзе ўсё ж такі прыняты і не такім сціплай форме, але ўсё ж такі больш шырэйшай, паколькі можна быць сціплым у дадзенай сітуацыі. Дзякуй вялікі. Алена Жываглот, каардынатар каналу, была маёй гаспадарства госці сёння ў нядзельным стрыме студыі Белсат. А я вось толькі ад сябе дадам, што з такіх пазітыўных момантаў мяне учора вельмі абрадавала з'яўленне на плошчы пераменаў діджэяў пераменаў. І гэта ўсё ж такі паказала, што нават там, дзе, падаецца, ўжо няма магчымасці падняць, узняць чырвона-белы сцяг альбо паказаць нейкім чынам, што мы жывыя. Так, мы жывыя, мы ёсць, мы беларусы ганарымся тым, што здарылася з намі за апошні год. Шаноўнае гаспадарства, тым часам мы вяртаемся да тых людзей, якія асабіста памятаюць тое, што было ў гады Другой сусветнай вайны ў Беларусі. І вось 88-гадовы сведка вайны Уладзіслаў Ляскоўскі з гарадскога пасёлка Шаркаўшчына на Віцебшчыне. Ён распавядае нам, як ён хадзіў у часы вайны ў школу, таксама пра навучанне ў пасляваенны час. Давайце яшчэ раз дамо слова тым людзям, якіх усё менш і менш застаецца побач з намі. Я пошел в школу уже, як советская влада зникла. Немцы заняли нашу территорию. 41-й год. Тогда я пошел в 1-й класс. Нас начинали учить еще польские наставники, але хутко некоторых арестовали, а другие зникли, тоже съехали. Тогда уже мясцовые, там кто-то был, такие более-менее грамотные люди в школу приходили наставничать. Немецкая влада была. А в 44-м партизаны спалили нашу школу. Вот. И, значит, я уже был в 3-м классе, ходил. Коли партизаны спалили школу. И все, мы сидели от весны 44-го года аж до осени. Школы нету. Наставников нема, недзе ў сярэдзіне верасня. Прыехаў нейкі чалавек з Шаркоўшчыны і арганізоўваць школу. Я уже 2 класы кончыўшы і 3-й уже хадзіў, на палавіну зімы хадзіў, так уже трохі лепей чытаў. Мне ў 4-й клас апрадзяліў. Быў настаўнік з суседняй вёскі Ляндарні. Ён сам. Недзе ён вучыўся, нейкія добра вучыўся недзе, таму што ён ужо ведаў і нямецкую мову. Так вот, пры немцах яго мужыкі выкарыстоўвалі над нейкія справы да немцаў, каб я дэсей перакладваў немцам, якая патрэба у каго ёсць. Ён нас дапамагаў. Вот. Справы вырашаліся. І вот этот Ядесій прозанімаўся з намі толькі 1 месяц. А тады на урок прыходзяць у чырвоных пагонах са звёздачкамі, явно вайскоўцы нейкія, вот, удваёх. І забралі это наша настаўніка і павязлі. І знік чалавек. Прыйшоў хлопец, подросток, зусім. Вот. А ён, значит, хлопцы, пераросткі нас былі ў класе. І ён з імі пра дзевак толькі як на вечарыну хадзіць, што разговоры, а не пра урокі ніякія. Вот. Так что давай, девки-то и поуходили сразу с класса. Вот. А мы там несколько походили, я тоже кинул. Вот. І ён з'ехаў скора. А вот пакуль было навучанне пры немцах, на якой мове у вас у школе выкладалі? На беларускай. Былі беларускія школы.
Вось так беларускія школы, глядзіце, шаноўнае гаспадарства, былі нават у часе вайны. Цяпер у часе Александра Лукашэнкі беларускіх школаў амаль няма ў Беларусі. Гэта адзінкавыя класы. Яны змяншаюцца з кожным годам, іх все больш менш і менш застаецца. Тым часам гаспадарства інфармацыя з апошніх хвілінаў у Менску на плошчы Перамогі, уласна, дзе сёння адбываецца святкаванне Дня Перамогі, затрымалі актывістку Галіну Лагацкую. Цяпер яна ў першамайскім Русі. За што гэта гаспадарства? Пытанне невядомае. Бачым фотаздымак, але гэта фотаздымак з плошчы Незалежнасці, зроблены яшчэ раней. Вось, напэўна, гэта прэвентыўнае затрыманне. У прынцыпе, не пазбеглі ўлады Беларусі вось прэвентыўных такіх затрыманняў. Ну, ўжо ж хаця б у дзень перамогі пасароміліся б рабіць гэта. Падавалася б, аднак, ніякага сораму ва ўладаў Беларусі няма. Тым часам беларускія партызаны упрыгожылі свае вуліцы, дамы, пад'езды нацыянальнай сімволікай, стыкерамі, пратэснымі плакатамі, чырвона-белымі сцягамі. Таму, шаноўнае гаспадарства, калі побач з вамі вы бачыце такія праявы патрыятызму, калі ласка, дасылайце нам. Мы з задавальненнем пакажам у эфіры, а таксама каментуйце наш стрым, пішыце пра тое, як вы сёння адзначаеце вось гэты дзень перамогі, ці гэта свята для вас, ці не, і ці агулам варта святкаваць гэты дзень. Дарэчы, з такім жа пытаннем нашыя журналісты прайшліся і па вуліцах Гомеля і запыталі гамельчукоў, ці трэба святкаваць дзень перамогі, а калі трэба, то як? День поминовения. Все. Это не праздник. Надо писать титрами под фильмами историческими. Не пытайтесь повторить. Я бы деньги на парады потратил бы лучше на сферу услуг ветеранам. Чтобы убедиться в целесообразности и достойном ответе агрессору, необходимо показывать все, что есть. Мне кажется, что то, что сейчас все происходит, все делается очень правильно. То есть никого не забывают, как бы должное уважение и почет оказывают ветеранам. И мне кажется, что в нашей стране это все делается на очень хорошем уровне. То, что произошло в стране, это сложно очень сейчас как-то настроиться на какой-то праздник. Лично я как бы не то, что я его праздную, мне бы хотелось просто поддержать ветеранов, пожелать им крепчайшего здоровья. И это, для них, наверное, самое важное сейчас. Вот все, что бы мне бы хотелось им передать. Чтить надо, может, парадами, как-то вот помнить об этом. Не обязательно, что мы повторить это можем, но помнить об этом всегда, что была такая победа, которой люди отдали жизни. Некоторые думают, что очень много денег уходит из государственного бюджета, но это же традиция, правильно? Дать почесть ветеранам. То есть и в данном случае я за то, чтобы вместо каких-то там грандиозных шествий просто сделать им какую-то материальную помощь, вот, прежде всего. Потому как именно благодаря им мы сейчас стоим, дышим и вообще что-либо делаем. Мы уже гаспадарства вам паведамлялі пра тое, што у Менску на плошчы Перамогі запусцілі гелевыя шарыкі. Іх было 1000, так, 4000 балонікаў зялёных і чырвоных колераў, на якія выдаткавалі 8000 рублёў. Гэта зрабілі, нягледзячы на тое, што абаронцы прыроды і эколагі казалі, што балонікі пры прызямленні вылучаюць таксічныя рэчывы, могуць стаць прычынай гібелі жывёлінаў. Пра гэта паведамляе таксама партал Тутбай. Ну, а мы, гаспадарства, яшчэ перанясемся вось у іншы раён Менску, і там пра чырвона-белыя балёнікі гісторыя. Давайте паглядзім.
Особо небяспечная такая гісторыя з балонікамі атрымоўваецца, бела-чырвона-белымі вырашылі ўсё ж таки іх аператыўна схаваць, аператыўна вылавіць. Што праўда, мы бачылі вось на гэтым відэо толькі частку гэтых балонікаў, бо іх было нашмат больш. Іх было нашмат больш. І, дарэчы, мне тут прыгадваецца гісторыя яшчэ зімовая, калі беларусы размалёўвалі лёд, бел-чырвона-белыя колеры, і тады камунальнікі проста не ведалі, што тут з гэтым зрабіць, як перамагчы лёд. Тым часам вось мы бачым, што партызаны сёння ўпрыгожылі сажалку вось такімі бел-чырвона-белымі балонікамі. Але, відаць, не ўсе дзеці могуць гуляцца гэтымі балонікамі, бо маюць неадпаведны колер для некаторых беларусаў. Ну, у нас яшчэ гаспадарства адное сведчанне вайны. Гэта Марыя Янцевіч, якая распавяла нашым журналістам пра тое, як савецкі самалёт скінуў бомбы каля вёскі Завараты Глыбоцкага району вясной 1944 года. А таксама пра расстрэл мірных жыхароў суседняй вёскі Латыголь у чэрвені 43-го. Гэта жахлівае сведчанне ў вашай увазе ўжо цяпер. Запомнилось, самое главное, бомбы рвали нас, или наши же хаты. Это что еще было ли нашей хаты. Вот. Ну и у вёсцы ж тогда, як немцы налетели, як побили. Полили вёску и побили людей. Что мы робили, где мы были, я это не помню. Не только одно, что як уже мы видели, вёска горела. Ну и пусть пулеметом, мы чули, их стреляли. А тогда и пошла ж мама у вёску уже разузнать, как обтихло, еще что там уже робится у вёску, самый ж на хуторе уже. Вот, и мама, помню, дети оттуда плачут, что забили дядьку Штефуша. Вот. И тогда еще ту Адельку, Петру и Будичеву. А мы еще семья были на дворе на этой стороне амбара, на понадворок. Вот, вся семья была, на же семеро было детей, тата с мамой. А сестра там они болотцы. И все, и эту бомбу кинули, пошел ты самолет. А там огонь, а там який був огонь, який дим чорний, це вам не розказати, бо це тепер показують по телевізору, тільки можна. Вот, и еще мы в гвалт, что все же забили. Сейчас страшно, что нема. А и найдете сейчас в саже. Дорогие глядачи, мяне асабіста вельмі кранаюць вось гэтыя сведчанні. Я бачу вялікую боль у вачах гэтых людзей, памяць і такое уражлівае стаўленне да слова, да таго, што яны кажуць. Для іх важна, каб вось гэтай гісторыі, іхная памяць захавалася, і каб мы, нашчадкі, памяталі пра тое, наколькі важна не паўтарыць тое, што адбывалася. І таму так важна і сёння змагацца з гэтымі праявамі фашызму ў сённяшняй краіне. Мы вам показывали спадарства відэа з тэлеграм-каналу Баста, і вось гэты ж тэлеграм-канал праводзіць фотаздымак на адным з прыпынкаў Менску. Звярніце ўвагу, Александр Лукашенко пад бел-чырвона-белым сцягам у парламенце. Пагоня таксама на трыбуне і Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь. Это пры гэтым, што Александр Лукашенко заўсёды заяўляў, што ён ніколі не стане і ніколі не быў побач сцяга, які згодна з ягонымі словамі атаясамліваецца з фашысцкімі акупантамі. Увогуле, вось гэтае пытанне, так, адкуль жа ідуць гэтыя карані бел-чырвонага белага сцягу, мы ўжо сёння абмяркоўвалі з гісторыкам Александром Смоленчуком. А адкуль ідуць карані чырвона-зялёнага сцяга? Вось пытанне, якое задала наша журналістка, публіцысту, грамадска-палітычнаму дзеячу і філосафу Владзіміру Мацкевічу. Дык чаму рэжым так боится бел-чырвона-белага сцяга і чаму так гларыфікуе вось гэты чырвона-зялёны сцяг? Давайте паслухаем размову. До 50-х гадоў ніякага сцягу вось гэтыя рэгіёны Савецкай імперыі не мелі. Спатрэбіўся гэты сцяг, калі Савецкі Саюз, Сталін выгандліваў сабе 3 месцы ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Сам Советский Союз одно место, да, и у Совете Бяспекі нават. Яшчэ 2. Украинская Советская Республика и Белорусская Советская Республика. Ну и уявіце сабе, дзе паседжання, усе дзяржавы са сцягамі, а ў гэтых няма. Ну, то прыйшлося маляваць сцягі саюзных рэспублік, якіх да гэтага не было. Таму сцяг гэты
ну, скажем так, вымушаны, да, ніякага дачынення ні да гісторыі, ні да, ну, сапраўднай вось там культуры ён не мае. Да? І вяртанне яго у амаль незменным выглядзе на рэферэндуме 95-го года было наўмыснай правакацыяй, якая павінна была сімвалізаваць разварот незалежнай Рэспублікі Беларусь да аднаўлення Савецкага Саюзу. А сучасны герб ён нічога не мае, зноў жа. Гэта малюнкі дзіцячыя амаль, да, ніякага дачынення да гістарычнай геральдыкі не маюць і так далей. Да. Савецкі Саюз проста імітаваў вось гэтую геральдычную традыцыю еўрапейскую, якая складалася там тысячагоддзямі, каб нешта пазначыць. Да? Просто значок такі. Скажыце, чаму дзяржава нават з вялікай тэрыторыі малюе на сваім нібыта гербе ну, планету, зямны шар? Навошта? Мала хто задумваецца, і ў Беларусі гэта ёсць. Навошта? Гэта прэтэнзія на мировое ўладарства, на мировую рэвалюцыю, на захоп, там, распаўсюджанне камунізму. Ну, вы самі себе і выдаеце гэтымі рэчмі. Да? Вы распавядаеце пра каласы серп і молат, да? Пра міралюбівы там, нібыта характар, да? А самі ж тут жа, да? Маеце вось намёк, даеце на сусветнае кіраванне. Калі у спакойныя часы, так бы мовіць, часы там лібералізацыі беларускага рэжыму, да, яны збіралі святы, там 9 траўня, 3 ліпеня, там і так далей, да. Людзі, простыя людзі, абывацелі, ішлі на гэтыя святы. Ішлі, з гэтымі сцяжкамі яны ішлі. Яны ішлі на спартовыя спаборніцтвы з гэтымі сцяжкамі. Ну, не таму, што яны такія прыхільнікі, да? Ну, это потому что, ну, вось повесили дзяржаўны сцяг, зарабілі дзяржаўныя сімвалы, да, і людзі, якія не вельмі задумваюцца, да, і не маюць нейкіх падставовых там ідэалагічных прынцыпаў, яны проста трымаюць гэтыя сцяжкі. Но гэта было. Гэта было, і гэтых сцяжкоў была большасць. Гэта ж не тое, што сёння, дзе толькі на дзяржаўных установах, толькі там, дзе ахоўваюцца гэтыя флагштокі, да? Там вісяць гэтыя колеры чырвона-зялёныя. А ўсё, што нават памаранчава-белае забараняецца, пераследуецца там і так далей. Мы маем зараз вайну на ўсіх узроўнях. Улады баяцца не колеру, улады баяцца не сімвалу. Яны баяцца памяці і усвядомленасці. І яны баяцца узгадкі пра тое неверагоднае становішча, у якое патрапіла беларускае грамадства летам мінулага года. Людзі памятаюць гэты ўздым, людзі памятаюць гэтыя пачуцці, якія іх ахапілі, салідарнасці, братэрства, да, еднасці і так далей. І вось, ваюючы нібыта з сімваламі, улады хочуць вытравіць памяць пра гэта, каб яно не аднавілася, каб яно не паўстала наноў. Але гэта немагчыма. Гэта немагчыма, бо, ведаеце, як рэлігію немагчыма вытравіць, як бальшавікі гэта рабілі, да? Калі людзі выйшлі, проста выйшлі ад абурэння, выйшлі з эмацыйным уздымам, ім хацелася сябе пазначыць чымсьці. І гэта магло быць выпадковае нейкае пазначэнне, цалкам выпадковае. Але разам з імі выйшлі тыя, хто выходзілі ўсе мінулыя гады, а ў іх былі сцягі. Да? І тут шмат хто ўзгадаў, што ў іх у хаце таксама дзесьці там на шуфлядзе, там у камодзе ляжыць гэты сцяжок. Там, ну, і пайшло. І эта хваля вось так і атрымалася. Да? Нічога тут нема... Зноў жа, давайте думаць пра сур'ёзнае, абмяркоўваць сур'ёзнае. А гэта эмацыйнае, гэта добра, што так атрымалася. Але не на гэтым будуецца ні палітыка, ні барацьба за незалежнасць і так далей. Шановне спадарства, мы сёння не дарма так шмат кажам пра чырвона-зялёны сцяг. Всё справа ў тым, што 9 траўня сёння прыпала яшчэ адно дзяржаўнае свята, не толькі дзень перамогі, але і дзень дзяржаўнага сцяга і герба, які звычайна прыпадае на другую нядзелю траўня.
Сёлета гэта 9 траўня. У якасці нацыянальнага свята гэты дзень замацавалі указам Лукашэнкі 1998 года. Афіцыйна адзначаецца, што свята прысвечана галоўным сімвалам краіны, які ўвасабляюць ідэі нацыянальнага адзінства і з'яўляюцца важнейшымі атрыбутамі суверэнітэту і незалежнасці Беларусі. Дзяржаўныя дагэтуль бел, чырвона-белы сцяг і герб пагоня змянілі ў выніку рэферэндума 1995 году, які прайшоў пад моцным супрацьстаяннем уладаў і апазіцыі. Як спадарства доказ таго, як тыя праўладныя актывісты, якія прыходзяць на акцыі, сённяшнія акцыі перамогі, ставяцца да дзяржаўнай сімволікі. Можете пабачыць у тэлеграм-канале «Рэальная Беларусь» спадарства фотаздымак, на якім бачна, як дзяржаўную сімволіку шануюць і выкарыстоўваюць пасля афіцыйных мерапрыемстваў. Все, ребята, харе отработали лаве, як кажуць. Гэта, дарэчы, плошча перамогі, так што не думайце, што гэта недзе невядома адкуль узяты фотаздымак. Тым часам, шаноўнае спадарства, ці лічыце вы, што ў будучыні беларусам варта вярнуць у якасці дзяржаўных бел, чырвона-белы сцяг і герб пагоня, і чаму? Пра гэта мы запыталі беларусаў, і давайте разам паслухаем іх адказы. Наш нынешний президент, я не хочу сказать, что я его не уважаю, но он не уважает нас. И это в первую очередь очень нехорошо. И называть свой народ свиньями и народцем, я считаю, нет. И белый шифрон и белый стяг так само треба вернуть. Я бы хотела, каб вярнуліся гэтыя сімвалы, таму што гэта нашы нацыянальныя сімвалы, і яны былі дзяржаўныя. Больш таго, мой атэстат на базе 9 класаў і 11 класаў з гэтым самым гербам. Я хочу бачыць яго на доме ўраду і на ўсіх сцягах у горадзе. Я очень не понимаю вот эту политику нашей власти об отказе от этих символов, о названии их фашистскими, и привязывании к полицаям. Вообще, это очень красивые цвета, красивое сочетание цветов, красивый посыл. Я только всеми руками за. Я думаю, это будет прекрасно, потому что, честно говоря, последние, с августа месяца, 9 месяцев, показали очень многое. Мне кажется, наши власти сделали для объединения белорусов вокруг красно-белого флага и герба погони больше, чем могли бы сделать кто угодно за 10 лет вперед. Поэтому я очень позитивно к этому отношусь. Яны павінны быць, гэта гістарычныя сімвалы. Тым больш, што сама пагоня, гэта, калі мне памяць не змяняе, гэта гісторыка-культурная каштоўнасць. Чаму бел-чырвона-белы флаг не каштоўнасць астаецца, толькі загадаць? Однозначно за наш красно-зеленый. Поняли? Я люблю нашу Беларусь. Можно вернуть, потому что так уж сложилось, что в связи с последними событиями этот символ объединил людей, живущих в стране, и сделал всех людей в стране сплоченнее. Это надо право выбора оставить за людьми, которые живут в этой стране, провести референдум, и так как проголосует большинство, я думаю, так и должно быть. И я лично поддерживаю эту идею. Это особенно в текущих реалиях, когда этот флаг стал символом борьбы за справедливость и за свободу. Безумоўна, потому что гэта наш гістарычны сцяг і герб. То бок, нават я крыху здзіўлены чуць такое пытанне. Я, амаль не сустракаю людзей, якія падтрымлівалі гэтае жудаснае чырвона з зялёным, таму, безумоўна, трэба іх вяртаць як мага хутчэй. Без разницы, я же говорю, хоть черный, хоть с черепами, без разницы. Но дело же не в флаге, правильно? Что он под собой несет и что происходит. Вот для меня что главное. Так, в принципе, не против. Трэба вяртаць, таму што яны больш гістарычныя, з імі больш звязана, и яны больш прыгожыя. Должен быть некий компромисс, потому что у нас случилось так, что общество разделилось немного. Да, и придется искать компромисс, это очень важно. Так, шукаць кампраміс важна, варта і варта пра гэта памятаць. А тым часам сёння Святлана Ціханаўская анансавала новую ініцыятыву. Гэта стварэнне ў Беларусі камісіі народнай памяці, дзяржаўнага гісторыка-архіўнага і даследавальнага установы, місія якой стане дакументаванне
злачынстваў супраць беларускага народу. Ну а наш эфір паступова падыходзіць до конца. Мы вельмі дзякуем усім тым, хто заставаўся з намі цягам гэтых 2 гадзінаў. Абавязкова сёння запрашаем вас на выніковае падсумаванне тыдзень а 21 на Белсаце. Яшчэ хацелася б зачытаць один каментар. Да перамогі беларусам яшчэ далёка. Беларусы перамаглі гітлераўскі нацызм, але не перамаглі сталінізм і савок, не перамаглі расійскі свет, не перамаглі антыбеларускі чырвона-зялёны лукафашызм. Мы спадзяемся, што гэта стане неўзабаве і перамога будзе абавязкова ў хуткім часе. Гэты стрим для вас правялі Віталь Бабін І Аліна Коўшык. Дзякуем за ўвагу. Дзякуем за ўвагу і развітваемся з вами кліпам, які з'явіўся на тэлеграм-канале «Пратэсты ў міры» на словы Міхаіла Баярскага і невядомага аўтара. Паглядзіце, калі ласка, наколькі трапнымі могуць быць старыя песні. Надо мною, над тобою нынче небо голубое, и поют веселые скворцы. Только знаю, живы, кстати, ты прости меня, приятель, те, с кем яростно сражались наши деды и отцы. Ты себе скажи, ты друзьям скажи, пусть запомнят все твои друзья. Фашизм жив, алкашизм жив, значит, нам спокойно спать еще нельзя. С тобой живем и строим, может, мы не все герои, только мы себя в обиду не дадим. Это истина простая, пусть же знает вражья стая. Мы все помним, и за ними мы следим. Ты себе скажи, ты друзьям скажи, пусть запомнят все твои друзья, что фашизм жив, алкашизм жив, значит, нам спокойно спать еще нельзя. Ты себе скажи, ты друзьям скажи, пусть запомнят все твои друзья, что фашизм жив, алкашизм жив, значит, нам спокойно спать еще нельзя.